Вітанки усім. Як мяне чуваць, напишите, калі ласка. 28 чалавек чакалі, дачакаліся, дзякуй вам вялікі. Ну што, сябры, напишите, як чуваць. О, выдатна. Діана самая першая написала, што чуваць, добра, добра. Ну што, громче, зараз зробім громчэй. Вось так нормально. Напишите, ці нормальны зараз гук, ці добра чуваць. Зараз будем с вами вельмі шмат што сёння абмяркоўваць. Даволі вялікі стрым, я чаму і рыхтаваўся так доўга. Слава анімэ, да. Зрабіў я грамчэй, зрабіў. Зрабіў ужо. Мусіць зараз будзе быць нормально. Ну што, сябры, пачынаем. Урэшце рэшт, дзякуй вялікі. Яшчэ скажыце, як карцінка. Ну, здаецца, ведаеце, карцінка нашмат лепей, чым у папярэдні раз. Вы памятаеце, што мінулы раз была такая карцінка замыленая троху. Зараз ужо мусіць быць нармальная, бо вось пры тым, што той раз, вось ведаеце, у меня в OBS была нармальная карцінка, а YouTube даў адстойную. Зараз я накупіў сабе лямпачак у люстру. Повключував таких моцних лямпочок, зараз тут прямо вельмі светло. І мусить зараз тому картинка, уже і камера почала лепей фокусироваться. Мусить тому картинка лепшая, полепшилася. Дякую великий усім, хто прийшов. Значиться, коли я так само троху буду сіпло казати, вибачайте, у мене невеличкі проблемы со здоровьем почалися. Заўважыў пэўны час тому, что у меня пошло горло моцна болеть, дык сходил до Лора, сказал мне, что у меня поглядел миндалины, а там, короче, гной у них. Да, уявляете? Короче, сказали острый танзилофарингит. Ось. И зараз пью антибиотики, однак горло по-ранейшему троху болить. Ну ничего, думаю, стрим с вами докладно сегодня просижу. Так, хочу, значит, поддяковать перш за ўсё ўсім маім патрыёнам. То бок дадалося реально шмат патронам, дакладней. Дадалося реально шмат народу на патрыён, шмат народу мне данаціла мінулым стрымам і увогуле на мінулым тыдні. Патроны гэта Александр Б, Саша Р, Анеля К, Андрей Ш, Ивана, Павел П, Стрэнджер, Валерий А і Егор М. Я не называю прозвішча, зразумела чаму. Не хочу прыцягваць да гэтых людзей асаблівай увагі мусароў. Дзякуй вам вялікі, вы, самыя лепшыя людзі на зямлі. І я заклікаю таксама ўсіх, хто хоча мяне падтрымліваць на сталай, на працяглай аснове. Дадавайцеся мне на Patreon, гэта вось у версе. Там вы просто прывязваеце сваю картку, і з карткі у вас здымаецца тая колькасць грошай, якую вы укажаце штомесяц. У меня подпіска пачынаецца з $1 на месяц. І кожнаму, хто на мяне падпішацца, положеныя розныя бонусы. Гэта і моя кніга, это і там дапамога, магу для вас зрабіць нейкую асаблівую рэцэнзію. Вось, і розныя паглядзіце там на Патрыёне. Карацей кажучы, падпісвайцеся, гэта мне вельмі дапамагае. Каб не быць галаслоўным, вось літаральна зараз, дзякуючы вашай падтрымцы, я замовіў на Аліку камплект асвятлення. І зараз карцінка мусіць быць яшчэ лепшая, яшчэ больш прыстойная, прыгожая, і стрымы мае будзе глядзець яшчэ лепей. Вебку таксама мне заданаціў адзін з патронаў. Вось, так што, як бачыце, робім все лепш і лепш з часам, дзякуючы вашай падтрымцы. Вось, ідзем далей. Ну што у нас сёння, якая праграма? Значыцца, па-першае, я раскажу, які дзень гэта сёння, дзень 7 чэрвеня, што гэта за дзень у рэвалюцыйнай гісторыі. Па-другое, я раскажу вам сваё бачанне пратэстаў у ЗША, вось гэтых бунтаў, якія зараз адбываюцца.
Тому што тое, што зараз адбываецца, гэта даволі сімптаматычна. Тая рэакцыя, якую я пабачыў у сацыяльных сетках, яна даволі сімптаматычная ўвогуле для нашага грамадства. І таксама не будзе лішнім сказаць, што нам ёсць чаму і павучыцца з гэтых бунтаў у ЗША, не столькі ў практычным плане, як там швыраць камені ў паліцыю, да, колькі ў плане ідэалагічным, маральным, ёсць чаму там навучыцца і што прынесці для сябе. Потым абмяркуем ужо другім блокам сітуацыю з бягучую палітычную сітуацыю Беларусі, што будзе, чаго не будзе, якія будуць рэпрэсіі, да чаго нам рыхтавацца і, як заўсёды, вечная тэма маіх стрымаў, як нам скідаць гэты крывавы рэжым. Да, аб гэтым будзем сёння размаўляць. Зараз чытаю чацік і паехалі. Да, сябры, калі ласка, не забудзьцеся, хто глядзіць зараз гэты стрым, кожны, вось прямо кожны, возьмите, калі ласка, паставце лайк. Это вельмі дапаможа майму стрыму быць пабачаным як мага большай колькасці людзей. Не забываемся. Ну і данатьце, да, хто хоча. У апісанні ёсць спасылкі для таго, каб разава заданаціць. Так. Што думаеш пра Някляева і Саннікава? Чаму яны зніклі з палітыкі? Давайте так, я перасунусь, мне так троху зручней будзе. Ось. Блін, камера неяк высока. Зараз, прабачце, я зраблю камеру троху зручней для сябе. О, все побачили мои спортовые штанишки. Ой, что-то это совсем не то. Так, здається, о, зараз лепей буде трохи. Ось так. Оп. Яшчэ троху выбачайце за такое. Я просто зараз адзін, няма чалавека, які мне дапамагаў звычайна. Я вымушаны ось так от сам усё рэгуляваць. Во. Ось так, здаецца, ніштяк будзе. Так, да. Читаю чатик. Что думаешь про Санникова и Някляева, чему зніклі палітыкі? Давайте я перенесу гэтае пытанне на другі блок, потому что зараз будем размаўляць троху об іншым. Потому что я не вельмі хочу на гэта як бы коротко адказваць. Зараз я, ведаеце, зараз сабе нават запишу гэтае пытанне, каб яно не знікла. Так, далей. Мікола Усяслава затрымалі. Блін, а дзе яго затрымалі? Усяслав, калі хто не ведае, Усяслав тутэйшы шляхціш, гэта наш таварыш, беларускамоўны блогер, так і называецца тутэйшы шляхціш, ідзіце, падпішыцеся на яго. Напішыце мне, калі ласка, калі нехта ведае аб гэтым падрабязнасці ў Telegram. Што з ім, чаму затрымалі, дзе і... ці ёсць кантакты ягоных родных. Вось зараз якраз і пабачым, прадэманструю дакладнік, на жаль, такая сумная нагода, як дзейнічаць у выпадку затрымання. Ну, скантактуйцеся, хто ведае ягоных родных, скантактуйцеся з імі і далбіце рус, у якім ён, мажліва, можа знаходзіцца. Корона. Это некий хлопец по-ангельску пише. Ну, я сподіваюся. I'm happy if there are some English speakers here, but the stream is gonna be on Belarusian, sorry. Так, пі гарячий кисель. Не люблю кисель. Як табе кажа, хто розумнейший, Путін ці Лукашенко? Путін. Ну, тому що ён больш адукаваны. Нифига поправляйся. Ну, дякую, буду поправляться. Смотрит 60, а лайков 20. Не забывайте ставить. Так, миновито. Еще одно интервью с Павловичем не планируешь? Насамрэч думал об гэтым. И он меня покликал у свой час, коли у меня было там еще, не ведаю, 700 подписчиков теколи, да.
ці колькі, і я думаю паклікаць яго ўжо можа ў хуткім часе на сваю перадачу, калі ўжо у мяне подписчиков более. Так. Александр Матросов. Как у вас в Беларуси по профсоюзам? Их нет или есть только государственные? Есть только державные профсоюзы, де-факто моцные профсоюзы. Державные, якія, ну, сам разумеешь, не треба тлумачить, не нужно объяснять, что это за профсоюзы и что они ничего не делают. Но есть профсоюз РЭП, радиоэлектронной промышленности, два его лидера сейчас на химии. Сидят, не зря их посадили, потому что представляют опасность. Но вот этот профсоюз нет-нет, где-то что-то иногда шевелится. Независимый профсоюз. Так. На камароўцы затрыманы Усяслав Пашкевич, блогер тутэйшы шляхціш, ён у цэнтральным РАУС. Толькі сёння якраз публікавалі яго новае відэо для праекта «Слухай сюды» пра пагоню. Ну, што я вам скажу, свабоду тутэйшаму шляхцішу, хто зараз можа, возьмите телефон, наберыце у цэнтральны РАУС, я просто не карыстаюсь телефоном, таму я не магу гэта зрабіць, наберыце, вось прямо зараз, хто глядзіць, загугліце цэнтральны РАУС, наберыце у дзяжурку, запытайцеся, дзе Усяслав Пашкевич, чаму яго затрымалі, што здарылася і калі яго выпусцяць і дзе ён знаходзіцца, ці маглі з ім пабачыцца і гэтак далей. А хто можа, можаце нават падысці туды і скажыце, што вы хочаце з ім пабачыць. Ну, глядзіце, як у вас з вольным часам, але пазваніць гэта мінімум, што можна зрабіць. Каб менты бачылі, што за ягоную будучыню, ну, за яго нехта турбуецца. Гэта адразу тармазіць любое жаданне беспредзеліць. Так. Ну, он уже написал свой телеграм-канал. Добра. Як думаешь, пасля выбораў, зноў як у 2010-м попадем под яшчэ большы ўплыў Москвы? Думаю, што не. У Москвы зараз не тое становішча, каб рабіць сабе моцны ўплыў. Москва ў 10-м годзе, в 20-м это две розныя рэчы. Бело-красно-белый флаг позиционируется как наш истинный флаг. Как думаете, почему тогда в 95-м году 75% проголосовали за смену флага? Тем результатам можно верить. В 95-м Центризбирком еще возглавлял Гончар. Я думаю, тому, что у насельніцтва был великий сентимент по советской минувшине. Люди хотели вернуть все взад, вернуть все до социально-экономичной стабильности. А БЧБ у них ассоциировался с небеспечными переменами и пустыми полициями в крамах. Созрела ли революционная ситуация? Я бы сказал, что еще не. Але ўсё ідзе ў гэтым напрамку. Твой прогноз на 9 августа. Об гэтым я буду казаць у другим блоку. Почему профсоюзы не хотят решать проблемы? Никто не узнает ник человека. Почему профсоюзы не хотят решать проблемы работников? Это же хорошо сказалось бы на настроении людей в целом. Ну, тому что яны не для гэтага створаны. Гэта частка, просто наши профсоюзы, их трэба ўспрымаць як частку дзяржаўнай сістэмы. Гэта не ёсць профсоюзы ў нармальным разуменні гэтага слова. Их нават так неправильно называть по справедливости. Все, сябры, прочитал чатик, отказал на первое пытанне. Зараз поехали. Про что я вам расскажу. Что за день 7 чэрвеня? У гэты дзень у 1881 годзе осудили, вынесли прысуд 11 сябрам организации Паўднёва-рускі працоўны союз, расійско-южно-рускі рабочий союз. Де-факто гэта была одной з першых у расійскіх імперый працоўных организаций. Можно сказать, нават з моцным анархасіндикалісцкім ухілам. Як яна з'явілася, арганізацыя Южно-рускі рабочий союз? На пачатку, дакладней напрыканцы 19 стагоддзя у расійскую імперыю пачалі пранікаць рэвалюцыйныя ідэі. І была створана организация, якая была створана великая социал-демократичная организация, якая потым разделилася на две частки. Одна называлася «Народная воля», другая «Чорный передел». То бок это было такой, дакладней, моцны народніцкі рух, да, які раскалоўся на две часткі. Значит, «Народная воля», яна пайшла больш па стапах таких дзяржаўна-сацыялістычных, да, то бок з яе потом нарадзіўся і выканаўчы камітэт народнай волі, да, які там здзейсніў замах на цара. Яны больш арыентаваліся на тэрарыстычныя метады барацьбы і, ну, і на дзяржаўны сацыялізм а-ля Маркс. А вось другая палова, чорны передзел, яны больш арыентаваліся на сялян,
на такую больш народніцкую традыцыйную праграму. Ну, гэта ўжо такія цяжкія ідэалагічныя адрозненні, не буду зараз у іх внікаць. Аднак яны, можна сказаць, яны былі троху бліжэй да анархісцкай плыні, да, то бок да плыні бездзяржаўнага сацыялізму. І вось сябры гэтай арганізацыі «Чорны передзел» яны стварылі гэты паўднёва-рускі працоўны саюз. Агулам на той момант у арганізацыі удзельнічала некалькі соцень працоўных. Існавала яна троху больш за год. Потым жандармы выйшлі на яе след і арыштавалі амаль усіх. Падчас працэсу большасць з 11 падсудных заявіла, што не прызнае суд увогуле і назвалі сябе сацыялістамі-рэвалюцыянерамі. У выніку трое удзельнікаў арганізацыі, у тым ліку Шчадрын, вось кіравалі гэтай арганізацыяй, да, я забыўся сказаць, два чалавека, гэта Михаил Шчадрын і Елизавета Ковальская. Вось. І Михаил Шчадрын быў прысуджаны да смяротнага пакарання, якое было заменено потым яму на катаргу, а Елизавета Ковальская да бестэрміновай катаргі. Потым у іх всіх быў вельмі цяжкі такі рэвалюцыйны лёс. Елизавета Ковальская паехала на катаргу, потым збяжала з яе, потым сядзела ў строгай турме, прымала ўдзел у турэмных пратэстах за абарону ўласнай годнасці. Карацей, там быў поўны трэш. Калі каму цікава, пагугліце Ольга Ковальская і пачытайце проста яны лёс. І яе лёс, ведаеце, склаўся з іншага боку даволі нетыпова для тагачасных рэвалюцыянераў і рэвалюцыянерак. Яна пражыла аж да 1943 года. Уяўляеце, перажыла ўсе сталінскія рэпрэсіі і памерла ў эвакуацыі падчас Другой сусветнай. Вось. А Мікалай Шчадрын праз 15 год пасля гэтага прысуду памёр у псіхіятрычнай лекарні, куды яго перавезлі з турмы, дзе ён адбываў сваё пакаранне. Вось так сябры жылі рэвалюцыянеры мінулага. 11 чалавек адным працэсам жух і фактычна выкраслілі з жыцця. Так што кожны раз, калі мы ідзем на суткі ці атрымоўваем штраф, трэба памятаць, што за 150 год да нас нехта гінуў на катаргах, гінуў у псіхіятрычных лекарнях, паміраў проста гніў жыўцом у Петрапаўлаўскай крэпасці, ў іншых месцах, дзе расійская імперыя зневольвала палітвязняў, сацыялістаў, анархістаў. Вось такая вось гісторыя. Поехали далей по теме. Зараз тільки еще чатик гляну. Так, у чатику нічого, фактично. Глядзіць нас 61 чалавек. Чаму так мало? Ну, не ведаю, ладно. Відаць, у гэты раз ніхто не раскідаў асабліва спасылкі на стрым па чатиках розных. Поехали. Зараз пра пратэсты ў США. Чаму я увогуле вырашыў падняць гэтую тэму? Ну, в прынцыпе, зразумела чаму, да, гэта такое здарэнне не кожны год адбываецца. Аднак усё ж такі я некалькі разоў напісаў сябе ў Фейсбуку пра гэтыя пратэсты ў ЗША і сутыкнуўся з абсалютна вар'яцкай, як па мне, рэакцыяй большасці аўдыторыі, як бы, маіх фрэндаў Фейсбука. Я пабачыў, што агромная колькасць людзей рэальна выступае з асуджэннем гэтых пратэстаў, кідаецца абразамі на этих людзей, што яны марадзёры, як кепска, што яны там што-то грымяць, што яны там абрабавалі нейкую краму, якія яны не хадзя, і дай ім толькі паграміць. І это ўсё гранічыць з такім, ведаеце, лёгкім налётам расізма, што, маўляў, ведаем мы гэтых, як бы, чарнаскурых. І гэта мне падалося такім трэшам, што я рэальна вырашыў проста прысвяціць вялікі адсотак свайго часу гэтага стрыма, да, на разжоўванне гэтай праблемы, на тлумачэнне таго, што увогуле адбываецца ў США, і на тое, каб разам з вами паразважаць, што з гэтым, як да гэтага ставіцца. І так, кантэкст. Вось вам проста кантэкст. У 2019 годзе паліцыя забіла ў США 1098 чалавек. Удумайцеся ў гэтую лічбу. У 2019 жа годзе было толькі за 365 дзён, да, было толькі 27 дзён, калі паліцыя нікога не забіла. Чорнаскурых пры гэтым забіваюць у 3 разы часцей за белых. І ў 99% выпадкаў паліцейскіх не прыцягваюць да адказнасці за гэта. Нічога не нагадвае? Паглядзіце. У Беларусі, да, таксама.
як цікава. Ідзем далей. Вельмі часта забіваюць бяззбройных людзей. У 2015 неўзброеных людзей забівалі ў 5 разоў часцей, дакладней, прабачце, неўзброеных чорных забівалі ў 5 разоў часцей, чым неўзброеных белых. І забіваюць прытым не толькі чорных мужчын, але і чорных жанчын. І нават дзяцей. Вельмі прагрымеў гэты адзін выпадак, калі, вось, пакажу, гэты хлопец, яго завуць Таміл Райс. 12-гадовы хлопец. У яго была ў руках пнеўматычны пісталет, і ментам падалося, што гэта сапраўдны. І яны яго застралілі. Ну, вось і ўсё. Ну, разумееце, і гэта выпадак такі, ну, ён не аднолькавы быў. Вось. У ЗША. Это вам просто контекст, каб вы разумелі, да, што ў ЗША, ў прынцыпе, на якім фоне пачалася ўся движуха. Што пачалося далей? Зараз я вам включу слайд-шоу. Што пачалося далей? Возьмем такі таймлайн, да, каб ведаць абставіны. 25 мая забіваюць Джорджа Флойда. Да? Ну, усе ўжо ведаеце, я думаю, некалькі хвілін яго там затрымалі, некалькі хвілін яму трымалі калена на галаве. Ён кажа, што не можа дыхаць. Але мент, які яго забіў, гэта ігнаруе, і чэл вельмі хутка памірае ў турме, у лякарні. 27 мая пачынаюць рэальна пашырацца пратэсты, і ў Мінеапалісе ўжо пачынаюць паліць. Спалілі там паліцэйскі пастарунак, яшчэ шмат чаго. 28 мая Трамп твіціць і называе пратэстоўцаў злачынцамі. Сагс, даслоўна, да? І піша там такую фразу: «When the looting starts, the shooting starts». Калі нехта пачынае рабаваць, пачынаецца стральба. То бок, разумееце, узровень свядомасці чалавека, ён рэальна лічыць маёмасць важнейшую за чалавечае жыццё. Не, спору няма. Ні адзін чалавек не хоча, каб яго штосьці адабралі, да? Аднак пісаць вот такую, будучы яшчэ палітычным лідарам такой агромнай страны, пісаць такую цынічную, такія цынічныя словы, кажучы, што ну давайте, ну дальше просто на адстрэл людзей дазвол. Ну давайте, страляйце. Ну вось. І нават Твіттер скрыў гэты твіт як падстракательства да гвалту. 29 мая з'яўляецца першы арыштаваны. Гэта журналіст CNN. Зараз я вам нават пакажу. Вось ён. Бачыце, журналістаў круцяць рукі ў прамым эфіры, ён вядзе стрым, ну, тыпу рэпартаж з места падзеяў, да яго прыходзяць менты і яго вяжуць. Вы што думаеце, гэта мажліва толькі ў Беларусі? Вось вам, калі ласка, США, дэмакратычная краіна. І думаеце, гэтым ментам штосьці было? А вось я чамусьці думаю, што не. Так што не думайце, што толькі ў Беларусі менты цягнуць у аўтазак гэтых журналістаў. Ну ладно, ідзем далей. Ужо на 31 мая пратэст ахапіў 75 гарадоў. Разумееце, калі людзі выходзяць на вуліцы ў 75 гарадоў, гэта ўжо ніяк нельга звесці да таго, што ой, негры і антифа там марадзёрат, ім ліж бы паграміць. Понимаете, 75 гарадоў гэта не жарт, это сведчыць рэальна аб наяўнасці праблемы сістэмнай у грамадстве. Ужо 5 чалавек загінула на той момант. І 2 чэрвеня пачынаецца другая хваля пратэстаў, ужо пераважна мірных, якія вельмі хутка ідуць на спад. І зараз давайте, вяртаючыся да кантэксту, давайте просто, як бы многія спрачаюцца аб тым, які гэта пратэст, там расавы ці класавы, а давайте просто паглядзім зараз каротенькае відео, там 5 ці 6 хвілін, да, якое расказвае прыкладна аб становішча з маёмаснай нероўнасцю ў ЗША. Не прыкладна, дакладней, прабачце, а дакладна расказвае аб становішчы з маёмаснай нероўнасцю у ЗША. Зараз я вам яго включу. Один момент. Недавно я видел один график.
Напишите, который никак не коли выходит у меня ласка, из ці ёсць головы. бух, ці Гарвардский часам профессор гэта по бизнесу и экономике опросил более 5000 американцев. Как, с их точки зрения, богатство распределено в Соединенных Штатах. И вот что они поведали. Разделяя страну на 5 групп, верхнюю, нижнюю и 3 средних по 20%, они спросили у людей, как те думают, распределено благосостояние в этой стране. А после спросили об идеальном распределении. И 92%, это 9 из 10 человек, сказали, что это должно быть больше похоже на это. Другими словами, более подходяще, чем они думали, что должно быть. Этот факт говорит об общепризнанном понимании американцами того, что система несправедлива. Но что наиболее интересно для меня, это реальность в сравнении с нашим восприятием. Идеал находится так далеко от нашего восприятия реальности, как и реальное распределение от того, что мы думаем о том, что происходит в этой стране. Итак, забудем на минуту об идеале. Вот что мы думаем об этом снова. А вот реальное распределение. Шокирующая разница. Не только нижние 20% и следующие 20%. Нижние 40% американцев не имеют никакого благосостояния. Я имею в виду, что их даже трудно разглядеть на графике. Но один верхний процент имеет большее благосостояние, чем 9 из 10 американцев верят, должны иметь 20%. Сногсшибательно. Но давайте посмотрим немного по-другому, потому что мне показалось, что этот график может быть сложен для понимания. Но вместо этого давайте уменьшим 311 миллионов американцев до репрезентативной сотни американцев. Сделаем это проще. Вот они. Учителя, тренеры, пожарники, строители, инженеры, доктора, судьи, банкиры, директора компаний, известные люди. Выстроим их в линию в соответствии с благосостоянием. Беднейших налево, богатейших направо. В результате получим столбцы на базе их чистой стоимости. Отметим их цветом, так же, как мы делали раньше, в зависимости от того, в какие 20% они попадают. Теперь давайте сократим общее благосостояние Соединенных Штатов, которое составляло примерно 54 триллиона долларов в 2009 году, до этой чисто символической кучи наличности, и давайте распределим ее между нашей сотней американцев. Хорошо, это социализм. Все благосостояние распределено равномерно. Мы все знаем, это не сработает. Мы должны подстрекать людей работать тяжело, чтобы достигать американской мечты, чтобы страна двигалась вперед. Итак, вот идеал, о котором мы спрашивали всех. Что-то типа вот этой кривой. Это не так плохо. У нас есть стимул, так как самые богатые парни зарабатывают от 10 до 20 раз больше самых бедных. Но погодите, даже бедняки не являются бедняками, потому что линия бедности выходит за наш график. У нас есть суперздоровый средний класс с плавным переходом к богатству. И да, республиканцы и демократы одинаково выбирают эту кривую. 9 из 10 человек, 92% говорят о том, что это очень хорошее идеальное распределение благосостояния. Но давайте двигаться дальше. Вот, как по мнению американцев, выглядит благосостояние страны на самом деле. Несправедливо, конечно. Но, на мой взгляд, даже такой график выглядит достаточно хорошо. Да, беднейшие 20% начинают страдать по сравнению с идеалом, и средний класс борется больше, чем раньше ему приходилось, в то время как богатые и обеспеченные имеют практически в 100 раз больше, чем беднейшие американцы, и примерно в 10 раз больше, чем средний класс. К сожалению, это даже близко не походит на реальность. Вот реальное распределение благосостояния в Америке. Беднейшие американцы даже не зарегистрированы, они ниже уровня паркета. И средний класс практически неразличим с бедняками. Фактически, даже богатые с 80 до 90% стоят поодаль. Только верхние 10% находятся в выигрыше. И насколько? Настолько, что от 2 до 5% даже не помещаются на графике. А высший 1% имеет такое благосостояние, которое в 10 раз превышает то, что мы можем показать. Вот эта стопка наличности, стоящая сама по себе. Вот этот 1%, о котором мы так часто слышим. В его карманах так много наличности, что мне приходится дать ему отдельную колонну, поскольку в мой график он не влезает. 1% американцев обладает 40% благосостояния всей нации. Нижние 80%, 8 из 10 каждых людей, или 80 из сотни, обладают только 7% благосостояния. И эта ситуация только ухудшилась за последние 20-30 лет.
в то время как богатейший 1% получает четверть национального дохода сегодня. В 1976 году он получал всего 9%. За последние 30 лет его заработок вырос практически втрое. И выше 1% имеет половину всех акций, облигаций и паевых фондов. Нижние 50% американцев имеют всего лишь 0,5% этих инвестиций. Это означает, что они не вкладывают, а просто сводят концы с концами. Я уверен, что многие из состоятельных людей работают очень много, чтобы заработать свои деньги. Но вы реально верите в то, что директор работает в 380 раз лучше его среднего сотрудника? Речь идет не о высоких зарплатах топ-менеджеров, а о средней зарплате в компании. Среднестатистическому сотруднику необходимо работать более месяца, чтобы заработать то, что директор зарабатывает за 1 час. Нам не обязательно проходить весь путь к социализму, чтобы добиться справедливости для трудящихся американцев. Даже нет необходимости в достижении того, что мы считаем идеалом. Все, что нам необходимо, это проснуться и осознать, что реальность в этой стране совсем не такая, какой мы ее себе представляем. Ну што, як вам? І вось глядзіце, якраз гэты адзін, вы разумееце, які гэта трэш просто, да, якая гэта бомба запавольнага дзеяння пад все, да, пад все грамадства, якая гэта сістэмная несправядлівасць, гэта не просто нейкія там, ну, недахопы капіталізму, ну там нешта дзяржава не дарабіла, гэта рэальна сістэмная праблема, якая не толькі ўзнаўляе сябе, але яшчэ і пагаршае сябе. І гэта, сябры, відос за 2013 год. Прайшло 7 год, і сітуацыя стала нашмат горшая. І уявіце сабе, зараз гэты адзін багацейшы працэнт, ён асуджае, ён валодаючы СМІ, валодаючы маёмасцю прыватнай, да, валодаючы заводамі і усім іншым, яны, гэты 1% багацейшы, ён валодае усімі тымі сродкамі вытворчасці, на якіх працуюць як і раз такі найбяднейшыя, разумееце? Якраз такі гэты 1%, ён валодае усім тым, што спрабуюць скрасці, змарадзёрыць, да, вось гэтыя пратэстоўцы падчас бунтаў. І, канешне, гэты 1% ён будзе іх асуджаць, казаць, ох, як жа так, марадзёры, вы такія-сякі. Але самае горшае, што некаторыя іншыя людзі, яны салідарызуюцца з гэтым 1% багацейшых, з людзьмі, якія абараняюць тупа свой класавы інтарэс быць далей эксплуататарамі. Але пойдзем далей. Мне могуць сказаць у адказ, што вось, маўляў, а там у адказ пачалі там падчас пратэстаў, пратэстоўцы таксама забіваць людзей. І вось я ўжо бачыў мемы, маўляў, ой, негры, ці там злобная антифа забілі 11 чалавек падчас пратэстаў. І ведаеце, я не паленіўся, я раскапаў, што хто былі гэтыя 11 людзей загінулых. І вось што цікава. 11 чалавек, да, сапраўды загінула падчас апошніх пратэстаў. Хто гэтыя людзі? Першы, у Луісвіле паліцыя і Нацгвардыя разганялі натоўп і пачулі стрэлы. Пачалі страляць у адказ. Забілі уладальніка рэстарана барбекю, чарнаскурага. Прашу заўважыць. І трэш самы, ведаеце, у чым палягае, што гэты уладальнік рэстарана, якога забілі менты, чарнаскуры, ён прадстаўляў бясплатныя абеды для паліцэйскіх. Вось. Другі выпадак. Чарнаскуры паліцэйскі, быў застрэлены чарнаскуры паліцэйскі, які ахоўваў суд падчас пратэстаў. Трэці выпадак. Чарнаскуры бізнесмен быў застрэлены блізу свайго дома. Кім, навошта, невядома. Чацвёрты. Дзяўчына-мулатка сыходзіла з пратэстаў, а яе нехта застраліў у спіну. Прычыны неясныя. Пяты выпадак. Чарнаскуры пасварыўся з уладальнікам нейкай крамы музычных тавараў. Яго там пачалі біцца, павалілі на зямлю гэтага уладальніка крамы белага. Магчыма, спрабавалі абрабаваць краму, я не ведаю гэтага, да. І вось хлопца таксама застрэлілі. Шосты выпадак. 22-гадовы чорны хлопец. Была нейкая сварка з гаспадаром бару, у якім ён адпачываў у той момент, то яго проста застрэліў. Яшчэ 3 выпадкі. Застреленыя невядома хто, нават не пішацца чорнае ці белае, і невядома кім. Яшчэ засталося таксама яшчэ 2, аднак пра іх у СМІ нічога не пішуць. І вось глядзіце, нават тут мы бачым, што атрымоўваецца, што як мінімум большасць забітых, ось з гэтага спісу 6 чалавек, як мінімум,
Гэта чорнаскурыя самі ж, разумееце? І прытым абставіны іх таго, як іх забіты, яны вельмі цьмяныя. Я нават дапускаю, што хутчэй за ўсё гэта могуць быць групы нейкіх белых нацыстаў, якія ездзяць і страляюць рандомных людзей, як ведаеце, ну чорных, вядома, пад шумок, карыстаючыся тым, што гэта зараз можна рабіць беспакарана. Вось. І што адбывалася на фоне ўсіх гэтых пратэстаў? Зараз пойдзем яшчэ па фактах. Як мінімум у 7 штатах паліцейскія выказалі салідарнасць з пратэстоўцамі тым ці іншым чынам. Зараз я вам пакажу вось гэта слайд-шоу, да? То бок яны, там такая традыцыя станавіцца на адно калена перад пратэстоўцамі, тым самым гэта вось як жэст такой салідарнасці, да? Гэта было і ў Маямі, і в Міннесоце. То бок бачыце, аб чым гэта нельга звесці проста да канфлікту між там чорнымі ці белымі, да? Ці там сказаць, што проста канфлікт высмактаны з пальца, і гэтыя негры самі сабе выдумалі дыскрымінацыю. Не, гэта не так. На жаль, конечно, пра ступень там этой дыскрымінацыі, пра наяўнасць нейкага сістэмнага расізму, гэта можна яшчэ спрачацца. Аднак факт у тым, што праблема ёсць, і вось менты, рэальна, якія выказваюць салідарнасць з пратэстоўцамі. І калі нашыя там усялякія, ведаеце, такі аргумент, вось вас узброіваю, да, падказваю вам такі аргумент на будучыню, калі нашыя ватнікі, всякие охранители, те ж мусора любят сказать: а вот смотрите, как там в США разгоняют демонстрации, да там вообще стреляют, там вообще убивают. Базара нет, там такое есть. Однако у США полицейские у тым ліку выказваюць і дэманстрацыю, салідарнасць з дэманстрантамі, з пратэстоўцамі, нават ведаючы, што учора, магчыма, гэтыя ж самыя пратэстоўцы, яны маглі іх граміць і ламаць нешта, разумееце? То бок, чаму вы паказваеце нам конченых ментов, да, з іх набярэце прыклад, якія там страляюць, забіваюць, замест таго, каб браць у прыклад ментов больш-менш адэкватных. Вось. Далей. Касаемо, зноў жа, журналістаў. Я вас просто як журналіст, для мяне это прямо говорить больш за ўсё. Калі это вось у нас таксама наши лібералы як бы любят спасылацца на тое, што от, у нас вот на Западе такого нет, а тут у нас журналістов прессуют. Ну вось, калі ласка, у США журналістка аслепла на левое вока пасля таго, як паліцейскія стрэлялі ў яе резиновой куляй. І зараз я вам покажу яшчэ кое-якія відэа датычныя паліцейскага гвалту. Тут уже таксама будуць на расійскай мове. Один момент. И все, глядим. Они приехали освещать протесты против насилия со стороны полиции и сами стали его жертвами. Десятки журналистов из разных стран, не только США, но и России, Швеции, Австралии, жалуются, американские полицейские применили к ним силу. Некоторым репортерам просто не дают снимать происходящее на улицах, в других пускают слезоточивый газ и резиновые пули. Мы отойдем, куда скажете, отойдем. У нас сейчас прямой эфир. Возле нас патруль полиции штата, который прошел по улице, разгоняя протестующих. Мы тоже отступили. Прошу прощения. Скажите, пожалуйста, по какой причине меня арестовывают? Арест репортера CNN Амара Хименеса не одиночная случайность. В тот же день, 29 мая, в Миннеаполисе другие журналисты попадают под горячую руку полиции. Черт, в меня попали резиновой пулей. Валим отсюда. Во время разгона протеста фотограф Линда Тирадо получает ранение в глаз. Я полностью ослепла на левый глаз. Врачи говорят, мне нельзя будет работать еще 1,5 месяца. На следующий день ситуация в Миннеаполисе обостряется еще сильнее. О, черт, в меня попали. Господи боже. Хорошо, хорошо, я не сопротивляюсь. Мы сказали полиции, что мы журналисты, но в нас все равно стреляли. Как видите, только что попали в оператора. Они целились в этого мужчины, хотя у него на каске написано «пресса». Мы видели подобное неоднократно на протестах. Ну, то бок целить у мужика, да, целить у человека, у якого на каске написано «пресс», нормально, да, чему бы не, на резиновой куле. Ну, протягиваем. Еще 2 видосика. Репортера Vice News полиция атакует уже после того, как он показал удостоверение. Пресса, я журналист. Хорошо, лежу.
Я журналист. Съемочную группу немецкий Deutsche Welle обстреливают резиновыми пулями во время прямого включения. Штефан, они в тебя стреляют? Мы, журналисты, не стреляйте, у нас прямой эфир. Нападают на прессу не только в Миннеаполисе, а и в других городах. Все нормально. В меня стреляют. Кейти, все нормально? Резиновые пули. Это резиновые пули. Все нормально. Точно? Они стреляют в нас, прямо в нас. Полиция пришла с другой стороны, с 94-й улицы. Я говорю, я тут в качестве журналиста. Они все равно меня арестовывают. Недавно я видел один график, который никак не выходит. Вы у Белого дома, где как раз собирается выступить Дональд Трамп. Обстановка напряженная. Да, именно так. Нам только что пришлось убегать от полиции. В нас стреляли резиновыми пулями, попали в оператора. Потом пустили слезоточивый газ. Они снова наступают. Тут все именно так, как выглядит на видео. Именно так. Подобных случаев уже более сотни. Активисты и правозащитники едва успевают считать. Но для президента США именно медиа, они же фейк-ньюс и ужасные люди, сеют анархию в стране. Так, я там нешта казав падчас відоса, мне написали, что мне не чуваць было. Ну ладно, я просто повторюся. Нормально, да, карацей, у чалавека на каске надпись «Пресс», просто лупаніў яго резиновой кулей, чаму б не, да? Уявіце сабе, што было б, калі б у Беларусі нейкай журналістцы, крый Божа, выбілі б вока резиновой пулей, да там бы, блин, на завтра бы санкции супротив нас ввели, разумеете? Но это был бы реально трындец. Даже, блин, я уверен, лукашенковская влада, ну, осудила бы этого человека, там, может, там не на 15 год, да, але там на некое символичное покарание. А у США, ну, вось, калі ласка, да. Это для того, каб вы разумели, что природа улады, яна, принципе, паўсюль аднолькавая. То бок, не бывает доброй державы, не бывает доброй полиции. Адзіныя, як бы, реально нормальныя грамадскія лады, гэта тыя, якія кантралююцца знізу ўвесь час, якія растуць знізу ўверх, а не зверху ўніз, як нас зараз усе дзяржавы. Вось. Так. Яшчэ некалькі пунктаў па гэтых пратэстах. Што датычна марадзёрства. У прынцыпу, увесь беларускі фейсбук, з чаго я пачынаў, ён скіпеў з-за таго, што пачалося. Так, пишут, что, пробачьте, сильный рассинхрон пошел между видео и звуком. Но гэта маецца на увазе, калі я включаў відосы, ці калі я прамаўляю? Напишите, калі ласка. Просто з гэтым я нічога зрабіць ужо не магу, насамрэч. Ну, тут уже фіг яго ведае. Напишите, коли ласка, что там про рассинхрон. Ну да. Пишут, что нормально чують. Константин Мельник, про сколькі будзе гаворка про Беларусь? Хутка, хутка. Я яшчэ не скончыў гэтую частку. Прабачце, сябры, але я хочу выказацца про тое, што у мяне баліць, і тое, што я лічу таксама важна для вас. Я не магу казаць толькі тое, што цікава ці падабаецца ўсім. Ну, сорян. Все норм, пишут, что все норм. Ладно, я протягиваю. И еще один видос зараз поглядим. Вось из-за чего, в принципе, вскипела вся либеральная громадскость и наши великие специалисты по протестах у свете, фейсбучные, там іншие, но я думаю, это зараз популярная, на жаль, позиция у громадян, что вось там, ой, мародеры, ой, забирают, вось скипели из-за вось таких вось видосов. Зараз покажу.
цяпер мае высновы. Вось уявіце сабе, бярэм зараз да увагі ўсё, што я казаў вышэй. Реальны расізм, наяўнасць расізма і забойствы чорнаскурых пачкамі, ментамі, у тым ліку бяззбройных людзей. Жорсткая маёмасная няроўнасць, калі 1% мае столькі бабла, што ўсё астатняе грамадства проста на яго фоне чарвякі, якія нічога не могуць сабе дазволіць. І на фоне гэтага адбываецца проста яшчэ адно абсалютна нахабнае садысцкае фактычна забойства, і тут людзі паўстаюць, і ў іх рэальна яны зляцца на гэту ўсю эліту, якая іх вагнала ў такі стан. Паўстаюць людзі, якія реально бедныя, абездоленыя, пазбаўленыя ўлады, пазбаўленыя прывілеяў і пачынаюць гэтую маёмасць сабе забіраць. І тут усяго гэтай, у нашага, прабачце, грамадства, там не толькі фейсбучнага, а ўвогуле нашых экспертаў ад палітыкі, пачынаецца такі праведны гнев. Да как они смели? Да как можно? Да как, типа, разве можно так себя вести? Одну секунду. Что там мне показывает? Так, і што? Прабачце, я забыўся экран пераключыць. Вы нават, як шкада, вы не бачылі всю бурю маіх эмоцый. Ладно, не буду паўтарацца. Карацей, і гэтыя людзі пачынаюць так абурацца, что прям трындец, да, что смотрите, якая адуха отбывается, да как эти негры посмели, да еще и под руководством этих антифа, анархо, там, террористов, да. Боже, да гэта такое крывадуша, мне реально хочется гэтых людей лаяць апошнімі словами. Ну, як мінімум, гэта крывадушнікі і людзі без належнай эмпатыі. Ребята, калі менты забівалі пачкамі чорнаскурых, бяззбройных людзей, звычайных, такія ж, як вы, вы маўчалі. Калі гэты 0,01% себе грёб все нацыянальныя багацці США, остальных людзей пакідаючы жыць на ўзроўні разносчыка піцы, вы маўчалі, вам было ок. Но як толькі хтосьці адабраў якийсь айфон з гэтага салона, як толькі спалілі нейкую дарагую машину, у вас прямо выбух гнева. Да это, блин, вы крывадушнікі. Ну, это я зараз, конечно, кажу не вам, да, моей аудыторыі, а кажу гэта дыскутую з уяўнымі праціўнікамі, да, якія там у мяне абураліся ў Фейсбуку і ўвогуле, да. Прабачце, ребята, так вам атрымоўваецца маёмасць, гэтыя айфоны, гэтыя аўтамабілі важнейшыя за людзей, таму што калі людзям было кепска, вам было пофиг. Вы спали, ели, вас не турбовала внутренняя политика в США. А як толькі стала кепска маёмасці, вы уже рубаху на груди рвете. Идем далей. Тыя, хто гэтыя людзі, якія гэта грамяць, забіраюць там нешта, падпальваюць гэтыя крамы, яны ніколі не змогуць сабе гэты айфон ці гэты Мерседес купіць. Вот уявіце сабе, чалавек заходзіць у гэты салон Мерседес, да, там пратэстовец, і бачыш, што ось стаіць машына, і ты разумееш, што ты просто ніколі ў жыцці у яе не сядзеш. Просто ніколі. Таму што ты ніколі не зможаш вайсці ў гэты 0,01%, который у іх ездзіць. Разумееш? Это просто для тебя нереально. Я откину гэтыя казкі про то, што каждый может стаць, там бла-бла, это все чушь собачья, да, я об этом казаў неаднаразова. Ты просто ее ніколі не сядзеш. А в яе сядзе той, на каго ты працуеш, на каго ты аддаеш трэць свайго працоўнага жыццёвага часу сваю, 8 гадзін у дзень, а то і 12, да, улічваючы, што гэта ЗША і працоўнага заканадаўства там няма асабліва. Вось. І якія ты будзеш пачуцці адчуваць? І я не магу асудзіць чалавека, які потым возьме і гэтую машыну спаліць, таму што ягоны гнеў тлумачальны. А калі яшчэ ты разумееш, што тыя людзі, якія ездзяць у гэтых машынах, і паліцыянты, яны ўсе ў адной звязцы, паліцыянты, якія забіваюць, такіх як ты, працоўных, яны ўсе ў адной звязцы, так тут сам Бог велеў свой гнеў выразіць на гэтай, умоўна кажучы, машыны. Да, это нерацыянальна, да, гэта спаленая машына, яна не прыблізе ні там несправядлівага грамадства, не дапаможа раздзелацца з расізмам. Нет. Аднак, як выражэнне гнева, гэта цалкам тлумачальна. І тэхнічна, што датычна рабаванню, я увогуле не бачу, разумееце, з пункту гледжання элементарнай чалавечай справядлівасці, я не бачу большой праблемы, што чалавек, які на этот айфон, каб купіць яго, ён будзе яму трэба працаваць год і не есць, не піць нічога,
Ён возьме яго просто так. Скажыце ж мне, што здарыцца ад гэтага страшнага? Рухне эканоміка ЗША? Не. Не ведаю. Збеднее гэты вытворца айфонаў? Не смешыце мяне. Вось. І разумееце, гэта ж рабуюць не людзі, якія вось ён выйшаў са свайго дома уласнага, да, са сваёй дарагой машыны. І пайду, ад нефиг делать, пойду-ка я парабую, пазабіраю нешта. Гэта забіраюць людзі, нават не рабуюць, экспрапрыююць, правильно казаць. Гэту экспрапрыяцыю праводзяць людзі працоўныя, якім гэтага рэальна не стае. Яны не беруць себе лишнее, и они не накидывают себе этих айфонов в бассейн и не купаются им. Яны беруць себе тое, што яны разумеюць, ім належыць па праву. І улічваючы, што яны пролетары, і рэальна іхнімі рукамі створана ўсё, што належыць вакол, вся гэтая прыватная ўласнасць. Фактычна яны толькі ўсяго толькі вяртаюць сваё, разумееце? Тое, што ў іх адабрала эканамічная сістэма капіталізма. Вось. Акрамя таго, трэба заўважыць, я зараз такі час прысвяціў марадзёрам, аднак трэба заўважыць, што дэ-факта марадзёрства гэта кропля ў моры, гэта, ну, можа і не адзінкавыя выпадкі, але дакладна гэта не сутнасць пратэстаў, і гэта не галоўная мэта пратэстаў. Вось. І не адзін канфлікт, любы, без такога не абходзіцца. Разумееце, меня так смешыць крывадушнасць і падвойныя стандарты вось гэтых людзей, споршчыкаў, якія, ой, там такие-сякие негры, антифа и так далее. Ну, а на Майдане, когда стреляли в ментов, все было нормально, вас это не обурало. А на Майдане спалили дом профсоюзов, просто огромный будинок у центре Киева, спалили ущент, вас это так само не обурало. А то, что там весь центр Киева засло этим дымом, застелила от спаленных покрышек, и кто-то не мог дыхать у своих квартирах, вас это тоже не обурало. И меня это не обурало, это нормально, потому что идет бунт, идет конфликт, идет революция. То же самое и у США зараз. Это нормальная ситуация. Но просто тут, так вы нормально, потому что это протестовали близкие вам по духу люди. А тут, коли это негры, антифа, там умовные леваки, вы уже злуетесь. Криводушие и подвойные стандарты. Акрамя таго, трэба не забывацца, што СМІ яны адмыслова падсвечваюць менавіта выпадкі з марадзёрствам. Ну каму, скажыце мне, цікава будзе глядзець мірны пратэст. А менавіта мірных пратэстаў якраз такі большасць. І гэта пацверджанне, паглядзіце, потым у спасылкі я дабаўлю ў стрым. Все СМІ пішуць аб тым, што мірныя пратэсты складаюць большасць у гэтай сітуацыі. І мне смешна глядзець, як людзі, якія кажуць, ой, БТ нам врет, БТ падманваюць, как только ім паказвае карцінку карпаратыўная медіа, CNN ці BBC, ці там Fox News кансерватыўная, яшчэ горш. Яны, да, ну это правда. І яны гатовыя з гэтай карцінкі будаваць сваю карціну свету. Дык можа і БТ праўду гаворыць тады. Чаму вы тут крытычна, а тут не крытычна? Чаму вы не думаеце, што любое карпаратыўнае медыа таксама адстойвае свой класавы інтарэс, інтарэс сваіх спонсораў, якія гэтыя медыа стварылі і якія з'яўляюцца ягонымі бенефіцыярамі. Разумееце? Конечно, яны вам будуць падсвечваць падсвечваць марадзёраў і казаць, што яны кепскія, крыміналізаваць іх. Конечно, яны будуць асуджаць іх, таму што ліберальная СМІ не можа падтрымаць пралетарыят, які экспрапрыюе тое, што яму належыць. Разумееце? Ну вось. І перад тым, як асуджаць людзей, вучыць ім их, як им правильно протестовать. О, вот вам надо мирно, или вот вам надо громить столько тое, а гэта не трэба. Побудьте, ребята, у их скуры. Ваших сяброў, поплечников, ваших суграмадзян не забиваюць кожны дзень паліцыянты. Потым не несучы за гэта адказнасці. А ў ЗША гэта адбываецца. Вы не живете, не ведаю, там разносчиком пиццы, курьером, прибиральщиком, ці беспрацоўным на пособии, потому что вы стратили из-за коронавируса, ваша корпорация вырашила, что, ці там ваша фирма вырашила, что лепей закрыться, чым працягваць вытворчасць. Вы не стратили працу, а яны стратили. Яны бедныя, яны не могуць себе гэтага дазволіць. Дык хто вы такія, каб іх асуджаць, каб вучыць людзей у тым кантэксце, які вы не ведаеце, з тым досведам, якога вы ніколі не адчувалі, вучыць іх, як правільна пратэставаць, што ім паліць, а што не паліць, што трэба марадзёрыць, а нет, дзе трэба праходзіць міма. Вам не падаецца гэта занадта высакамерна? Як бы вы паставіліся, каб нейкі прыехаў там, не ведаю, негр з Каліфорніі на Майдан і сказаў: «Эй, what the fuck? Why are you burning these tires?
ну там, чаго вы паліце гэтыя пакрышкі, да, і прыходзіў і расказваў, нет, украінцы, вы неправильно делаете, ну, напрыклад, украінцы ці беларусы, неважно, так, украинцы, вы неправильно протестуете, вот надо протестовать так и так. Мы бы ему сказали, пошел в жопу и заткнись, ты тут еще не лезь, приехал с своей Америки с своими советами и иди домой. Так то ж самае ён вам скажа і будзе абсалютна правы. Яны у тым кантэксце ведаюць, як ім паступаць і як ім пратэставаць. І я хацеў бы, каб вы прытрымліваліся больш пазіцыі салідарнасці з гэтымі людзьмі, а не асуджалі іх і не глядзелі на іх звысака. Вось. Ну, датычна, зноў жа, рабаванняў, там, экспрапрыяцыі. Я не бачу нічога кепскага у тым, каб экспрапрыяваць буйныя крамы карпаратыўныя, каб экспрапрыяваць нешта з аўтасалонаў. Таму што, я ўжо сказаў, все, што ёсць у продажу капіталістычнай сістэмы, было аднята ў гэтых працоўных праз інструменты эканамічнага прымусу. Ты зрабіў тавар, і табе з яго кошту аддалі маленькі працэнт у выглядзе зарплаты. Такі, каб ты змог жыць, спажываць і на наступны дзень ізноў нешта рабіць. Да? Усю астатнюю прыбытак атрымаў капіталіст. Для чаго ён, уласна кажучы, і трымае сваю карпарацыю ці там сваю фірму. Да? Для таго, каб нажывацца на тваём труде. Гэта, ну, это не нейкія там марксісцкія догмы ці там не камуністычныя выдумкі, ну гэта эканоміка, як яно ёсць. Да? Прыбытак гэта праца плюс капітал. Вось яны спалучаюцца, іх спалучае капіталіст і атрымоўвае сябе прыбытак. А ты у гэтай функцыі, ты толькі пераменная ў ураўненні. Ты служыш, ты як чалавек, твоя чалавечая асоба, ты патрэбен там толькі для таго, каб ствараць прыбытак капіталісту. Разумееце, таму калі гэтыя пролетары, якія ўсё гэта і стварылі сваімі рукамі, падняліся і сказалі, ведаеце што, мы зараз возьмем, карыстаючыся выпадкам, і возьмем нейкую частку з гэтага сабе назад. Абсалютна нічога кепскага у гэтым не бачу. І асуджаць іх не збіраюся. Аднак, іншого боку, я хочу сказаць, што рабаванне там нейкіх мелкіх крамаў, прыватных лавачак, да, там, ці там сярэдняга бізнесу, там, которые там трымаецца адна сям'я, да, яны там даюць, могуць, як правіла, даволі годна плаціць, гэта я не падтрымліваю. Да. Па-першае, таму што такіх людзей вельмі шмат у ЗША, там дробным бізнесам вельмі шмат хто займаецца. Да. Па-другое, што гэтыя людзі не производзяць такую долю эксплуатацыі і такі, ну, не наносяць такую вялікую сацыяльную шкоду, як гэта робяць карпарацыі, банкі ці буйны бізнес. Аднак, тым не менш, падчас гэтых пратэстаў бывае такое, што іх рабуюць таксама. Гэта таксама ёсць, гэта кепска і гэта несправядліва. Аднак я не лезу туды і не кажу ім, што ім там трэба рабіць, што не трэба, гэта проста выказваю сваё меркаванне, што вось заходзячы ў сваёй ідэалагічнай пазіцыі анархіста, я кажу, што на мой погляд рабаваць дробны бізнес гэта неправільна. Гэта, як бы з пункту гледжання сацыяльнай і класавай салідарнасці, гэта не тое, што трэба. Аднак, такія выпадкі есть, бо, як я ўжо сказаў, бунт – гэта заўсёды тэрыторыя канфлікта. І заўсёды адбываюцца несправядлівыя рэчы, кепскія. Яны былі паўсюль, яны былі і на Майдане, і на Мінскай плошчы, абсалютна паўсюль. І чым больш ён маштабны, тым больш такой фігні будзе адбывацца. Ніхто не можа застрахавацца ад таго, што да твайго здаравеннага пратэсту не далучыцца нейкі адсотак людзей, там 0,01%, які туды прыйшоў проста для таго, каб парабаваць. У яго няма ніякіх ні патрабаванняў, ні жаданняў, ні прагрэсіўных нейкіх памкненняў. Ён проста хоча нажыцца. Ёсць такія людзі. Няма спрэчкі нават аб гэтым. Аднак яны не робяць надвор'е ў гэтым пратэсце. Вось. І такім чынам я лічу, што гэта знішчэнне маёмасці і рабаванне, экспрапрыяцыі гэта нармальна, бо ў умовах, калі гэтай пралетарская большасць падвяргаецца пастаяннаму неспыннаму прэсінгу эканамічнаму і палітычнаму з боку эліт. Яны проста такім чынам, такім метадам вяртаюць сваё. Гэта ок. Яшчэ раз кажу, гэта моя анархісцкая пазіцыя. Каму не падабаецца, хто не згодзен, ну, выбачайце, я ніколі не абяцаў казаць толькі тое, што будзе ўсім падабацца. Ну і завяршаючы гэтую тэму, цытата. Дональд Рамсфілд, гэта глава Пентагона часоў другой іракскай вайны, у 2003 годзе яго запыталіся журналісты, што вось, маўляў, у Багдадзе пачаліся грабежы, рабаванні пасля свяржэння Саддама Хусейна. І вось што ён адказаў.
Люди идут к символам режима, в те места, которые были частью этих репрессий. И хотя никто не потворствует мародерству, с другой стороны, можно понять сдерживаемые чувства, которые возникают в результате десятилетий репрессий и людей, чьи члены семьи были убиты этим режимом, за что они изливают свои чувства на этот режим. Свобода беспорядочна, и свободные люди вольны ошибаться, совершать преступления и делать плохие вещи. Всякое случается. Нагадаю, это цитата главы Пентагона Дональда Рамсфелда. И тут та же самая элита, да, там Пентагон, полицейские, там еще нехто, державные деятели. Тут уже яны осуджают погромы. Коли это отбывается в Ираке, то это ок. Это свободные люди просто роблять помилки. А тут коли в США, то это мародеры, анархию тут сеют. Знову ж подвойні стандарти і криводуша. Глядім відос від американських анархістів. Хто розуміє англійську мову, тих віншую, хто не розуміє, ну пробачте. Я дав переклад, але я не впевнений, що мене буде чувати з петлички у гэтым відео. І переходимо до Білорусі. Tired of being peaceful and tired of being calm, you know. They've been going to war on us for over 400 years, so hey, I ain't peaceful. I ain't no protest. I'm violent. Talking to him. Tell him how you feel. Tell him what kind of hell you've been catching, and let him know that if he's not ready to clean his house up, he shouldn't have a house. It should catch on fire and burn down. Accuses Boston police of destroying one of their own cruisers so they could blame it on demonstrators. That is not what happened. This video shows protesters earlier jumping on the cruiser. The decision was made to remove a portion of the windshield so the officer could remove the vehicle. Зрозумілі, да? Я перекладу опошню фразу. Поліції не потрібні пробачення, не потрібні, яна не дає ніяких, не оправдується за те, що вона забиває кожен день людей. А люди, які один раз кинули камінь, від їх потребують: «О, вы должны тут извиниться, какого черта вы превратились в насильственных протестующих». Ну, криводуша ж і подвойні стандарти. Розумієте? Все. Я jeszcze... І пробачте, я ще раз не устримаюся і покажу я вам ще одно відео з... Забуся просто про його. Покажу ще одно відео з США. Глядім. Чоловіку 75 год. He is fleeing! He's not alive! He's bleeding! He's bleeding out of his ear! Get him medic! What the fuck you walking up on me? I'm gonna grab! Get the fuck away! Y'all don't want this shit! Back up! Back up! Get off the steps, let's go, get back! Get back! Better get an ambulance for him. We have EMT on scene.
Ну, как тебе такой Илон Маск, да? То есть у человека пошла кровь з ушей, его штурхнули вообще ни за что. Но пошла кровь з ушей, ну ты просто йдуть себе далі, як, ну нічого не відбулося. 75 год мужику. Так, ну все, сябры, зараз я читаю ваш чатик. Маленькая пауза, и мы переходим до наших белорусских справок. Так, поглядим, что там, не все еще разбеглись. Ну, не все. Так. Зараз свої гэтыя вакенцы шматлікія. Поглядим. Ой, Вовы и понаписывали в чатику. Yellowman там уже просто варьете. Так, поехали. В тех штатах, где есть легалайз оружия, нет погромов почти. Мародеры не осмеливаются грабить магазины. Нет, это не так. У США во всей краине легалайз зброї, а не только в особных штатах. Ты просто зараз сказал неправду. Когда кто-нибудь откушал мозг какой-нибудь вкуснятиной и погнал с обрезом людей мочить, как им реагировать на это? А па-за бунтами такого не адбываецца ў США, да, то бок гэта не звычайна такога не бывае, і ці такое бывае толькі ў США. Дзіўнае пытанне, не разумею, да чаго яно тут. Як по мне, то беларусам не хапае салідарнасці, і США паказваюць нам, што гэта такое. Так, у США вялікія традыцыі грамадскай супольнасці, за кошт чаго яны і трымаюцца, і нам гэтага сапраўды не хапае. А есть такой график по РБ-РФ? Не, нема. У меня пока принамсі нема. Так. Где белорусский на Могилеве учил? Весь термин, ну, в принципе, я белорусскую учил у школе, а термин, покуль сидел, больше стал читать на белорусской, и переписку пошел вести на белорусской. О, человек пытается, анархисты гомельские есть? Я гомельский анархист. Так. Как думаешь, зарегистрировать ли Тихановскую? Ну, коротко, думаю, что нет. Так, какие у погромщиков требования? Так гэта стыхійны пратэст. Стыхійным пратэста звычайна не бывае патрабавання. Ён адрозніваецца ад арганізаванага палітычнага пратэста тым, што яны не ўсуюць патрабаванняў, яны выражаюць свае эмоцыі, перш за ўсё. А ўвогуле у пратэстаў, якія зараз адбываюцца, патрабуюць амаль усе рэформы паліцыі. Цалкам выразныя і зразумелыя патрабаванні. Так, пишут, что нема рассинхрону, дякую. Почему не на русском говорить? Потому что у меня есть видео на канале, якое называется «Чему я роблю видео по-белоруску». И там это растлумачено. Потому что мы живем, коли коротко, потому что мы живем в Беларуси, а не в России. И я хочу надалей жить у Беларуси, а не в России. Теневый урад шепчет тебе на ухо, ну да. Так, вы там обмерковываете свое. Всем цікаво, хто там мне подсказыває, да? Їх що які. Погромы, о, Макс Шнейдер. Погромы никакие не надо, надо 200к, и мусора просто не полезут. Надо быть полным дауном, что на такую толпу лезть, как говорится, против массы не попрешь. Это не так.
неважна, колькі людзей выйшла, важна, з якім настроем яны выйшлі, як яны сябе будуць паводзіць. Калі ты думаеш, што 200 тысяч нельга разагнаць, то ты вельмі моцна памыляешься. Бо акрамя дубінак існуюць газавыя гранаты, слезацечны газ, існуюць вадамёты, існуюць БТРы, існуе яшчэ вельмі шмат чаго. Разагнаць можна і 200 тысяч, вон на Цяньаньмынь там плошча ледзь не 1 мільён людей разогнали. И что далее? Некоторые набрасываются гратис, некоторые набрасываются на простых белых людей на улице, ну, а потом распинают их в трусиках, да, як мальчиков в Донецке. Тебе понравится, если в твою частную лавку будут громить мародеры? Не сподобается. Или если твою машину уничтожат. Так у меня нема машины. Разумеется, все тыя, хто зараз вапіць там супраць типу мародеров, вы солидаризуетеся з элітамі, вы выказваеце, замест таго, вы самі належыце да непрывілеяваных, да прыгнечаных, да пролетарыяў. Аднак вы ў сваіх памкненнях, сваёй ідэалогіі, вы солидаризуетеся з прадстаўнікамі эліт вышэйшага класу, на якія на вас плевалі, прабачце, ссалі і сралі. Разумееце, якія вас выкарыстоўваюць як эканамічны інструмент для атрымання прыбытку. А вы моліцеся на іх уласнасць. Да вы подумайте о себе, у вас ніколі не было уласнасці і не будзе яе у вас. 99% выпадкаў. Разумееце? А вы гоніце за тых, хто ездзіць на дарагіх мерседесах. Што у іх забяруць іх на мерседес. Да не переживайте вы за іх так. Яны купяць сабе новы замест спаленых, і нават не адчуюць. Вы переживаете за пролетарыяў, якія працуюць по 12 гадзін у дзень, каб пракарміць сябе і сваіх дзяцей. І якія ўзялі этот смартфон, які ніколі не змаглі бы купіць. Потому что яны мусяць есці нешта і плаціць аренду за кватэру, якая каштуе хрен знае колькі, і плаціць медыцынскую страхоўку, якая ў США таксама каштуе хрен ведае колькі. Вы перажываеце за гэтыя смартфоны і за тое, што у кагосьці з лаўкі нешта сташылі. Вы перажываеце за тых, у каго гэтага няма, а не за тых, у каго гэта ёсць, у якаго будзе яшчэ. Это просто меня вырубае напрочь такая позиция. Ну, может, вы давайте за Луку так само запереживаете. Прикиньте, его скинуть, а як его 18 резиденций-то? Это ж так само приватная властность. А приватную властность нельзя забирать. О, это только мародеры так робят. Жесть просто. Флойда можно назвать мучеником, но героем. Ну да, я не так само лечу, что ніякий герой. Он просто ахвяра як бы полицейского гвалту. Везде должен быть здравый Powers X пишет. Везде должен быть здравый смысл. Пилить болгарками банкоматы, устраивать организованные налеты на магазины – это преступление. Наконт преступления. Калі што, сёння на Камарокіцы таксама адбылося злачынства. Вось людзі выйшлі з мегафонам, пачалі крычаць, лямантаваць, учынілі несанкцыянаваны мітынг, чым парушылі артыкул 23.34 Кодекса аб адміністратыўных правапарушэннях. Гэта адбылося, ну не злачынства, правапарушэння. Вось вам, калі ласка. Ну што скажаце на гэта? Таксама давайте этих людей у кутузку поцягнем. Это до того, что не трэба арыентавацца на дзяржаўныя законы у вызначэнні того, что есть правильно и что есть неправильно. Константин Мельник, где-то пальчица от твоих слов бомбит. Спадзяюся, ён не глядзіць гэта. І гэта ён просто на мінулым стріме пачаў анархістаў абсіраць. Такие, ну вот анархизм и тра-та-та-та-та, там 5 хвилин рассказывал, як это кепско, а потом такой, ну есть нормальные ребята. Не, ну дзякуй. Базара нет. Вот зараз ему такая ответочка. Не, я жартую, конечно, я гэта не для яго кажу. Я пальчица поважаю, ён грамотный аналитик и хороший активист, однако ягоныя погляды нацыяналістычныя, конечно, не падтрымліваю. Так. У человека, который богаче тебя, это Yellowman снова пишет, у человека, который богаче тебя, можно уничтожать его имущество, а человек бедный, то все пропала несправедливость. Бинго! Наконец-то ты зразумел сутнасць. Да, так и есть в натуре. Ну, конечно, не кожны, хто багацейшы за тебе, да, а человек, які валодае капіталам, які цябе эксплуатуе. Ну да, адабраць у яго ягоную маёмасць, калі да таго ж ён кепска до тебя ставится, ён,
скажем так, прымяняе да цябе нейкія моцныя метады эканамічнага гвалту, да, гэта нармальна, гэта справядліва. Гэта не значыць, што самога гэтага чалавека трэба біць, ці там нешта кепскае яму рабіць. Ну так, ты пралетар, ты гэта зрабіў. А ён толькі гэта ў цябе адабраў і юзае для атрымання прыбытку. Таму да, адабраць гэта ок. Кун-кун, Микола молодец. О, хоть нехто похвалил. Я могу понять кражи, но уничтожать-то зачем? Кому от этого лучше станет? Ну, я сказал об этом, да, что не трэба от этих людей чакать политично правильных деяний. Яны выражают свой гнев. Конечно, при анархистской революции мы не будем палить гэтые айфоны, плафоны, да. Мы просто их возьмем и раздадим тым, кто у іх мае патрэбу. А завод там по вытворчасці айфонаў, працоўны гэтага завода будет далей вырашаць, што ім вырабляць, як, што рабіць далей з вытворчасцю, па якіх коштах прадаваць, так, каб яны былі даступныя, да. Ну вось, тыя ж самыя там Mercedes-Benz, да, сапраўды, навошта яго паліць, калі яго можна прадаць, там, в капіталістычную краіну, і за гэтыя грошы набыць нормальную лякарню, каб дзеці не паміралі ад раку, каб усім хапала ў выпадку эпідэміі апаратаў іскусственнай вентыляцыі лёгкіх. Гэта лепш, гэта важней, разумееце, чым нечыя багатая жопа будзе ездзіць на Мерседесе. Таму што жыцці чалавека важней, чым Мерседеса, чым маёмасць. І у гэтым весь анархізм, няўжо вы не разумееце. Ну, таму да, я кажу, знішчаць гэта з пункту гледжання рацыянальнасці гэта неправільна. Як бы гэта не трэба рабіць. Но і асуджаць людзей яны не могуць зараз взяць, зрабіць татальную экспрапрыяцыю. Па-першае, таму што там няма рэвалюцыйнай арганізацыі. Таму я і кажу, што нам патрэбная рэвалюцыйная арганізацыя для того, каб усе пратэсты яны не ператварыліся ў бунты, пагромы і спантаннае рабаванне, а выліваліся ў сацыяльныя змены, у змены адносінаў між людзьмі, разумееце, а не проста ў спальванні нечага, да? Элис Cat Lies. Этот миф капитализма, что каждый может стать предпринимателем успешным. А если брать афроамериканцев, то думаю, что у них изначально меньше стартовой возможности образования туда. Ну, так и есть. Вот слушайте, что человек пишет. Почему миф, Yellowman пытается? Потому что, погляди, у меня Radio Radix номер, дай бог памяти, 10. Radio Radix, по-моему, 10 или 9. Богатыми становятся самые умные. Нешта так называется. Там я гэта просто разжываў і растлумачыў, чаму размова аб тым, што кожны можа стаць багатым, гэта просто міф, створаны з мэтамі ідэалагічнай гегемоніі. Блейз, если бы они только грабили, они убивают на улице белых. Ну, хорош херню писать, коли ласка. Снова левак свое людоедство впаривает. Ну, ось бачиш, тебе, ты не переживал, коли, я уже повторюся в 4-й раз, коли у США забивали чорноскурых ни за что. А коли леваки почали впаривать то, что тебе не подобается, ты одразу обураешься. Бачиш, то бок для тебе, видать, сапраўды жыцці чорноскурых не маюць ніякага значення. Ну, вот так. Ну, ось правильно отказал Александр Матросов, чему от погромов пакутае сярэдні клас, а не багацейшы. Насамрэч, аб гэтым нельга судзіць, потому что мы гэта не ведаем. Аднак відавочна, што людзі будуць рабіць экспрапрыяцыі і пагромы там, дзе яны жывуць. Яны не могуць пайти ў багаты квартал. Я думаю, нет, такія выпадкі былі, аднак яны адзінкавыя, потому что, па-першае, ты не пойдзеш граміць на іншы канец горада, да? Ты заўсёды робіш нешта там, дзе ты жывеш. По-другое, правильно сказали, что гэтых людей их просто будет оборонять там кулеметы, БТР и все остальное, да, там какой-нибудь Безоса, да, там, или Цукерберга, яны абароненыя дзяржавай, сапраўды. У гэтым, дарэчы, у вялікай ступені функцыя дзяржавы рабіць так, каб багатыя заставаліся багатымі і каб іхняя маёмасць нікуды не падзелася, не была экспрапрыявана. Пратэстоўцы робяць пратэст, а калі это Карабін піша. Пратэстоўцы робяць пратэст, а калі чалавек рабуе і забівае, ён рабаўнік і забойца. І зноў жа я вяртаюсь. Ну калі паліцыя ў ЗША забівае па 1000 чалавек дзень, ты клейміў іх забойцамі і рабаўнікамі? Нет. Калі людзей выселяюць з кватэраў, з дамоў на вуліцу за таго, што яны не могуць уплаціць іпатэку,
Ты переживал за то, что банки рабуюць людей? Нет, ты не переживал. И поверь мне, калі у Беларусі пачнецца майдан, и только першае шкло разобьют, только першую менту дадуць подсрачник, адразу тебя БТ назове забойцей, мародером, гвалтовным протестовцем, провокатором и остатними словами. Разумеешь? В Беларуси тоже табакерки горят. Так это хорошо или плохо? Конечно, хорошо. Александр Байдак. Представляю, как бы бомбануло клуб редакторов от твоего высказывания по поводу мародерства. Да, они там глядят меня втихара 100%. Только не покличуть. Клуб экстремистов. Давайте, слухайте, давайте заробим передачу стрим клуб экстремистов. Вот там есть клуб редактора, у нас будет клуб экстремистов. Уже школа экстремизма есть на Рудобельской показухе. А мы зробим мои стримы клуб экстремистов. Кто хочет отозваться, кто хочет готовый экстремизм некий промовлять на широкую аудиторию, напишите мне у приват. Будем долбить державу у информационной сферы. Бакунин одобряет. Так. Зусім троху засталося. Ох, вы понаписали. Причем тут капитализм, если он везде, а госкомпания эксплуатирует. Так есть державный капитализм. Коли держава здесь як капиталист, то володає всеми сродками витворчості. Это так само відома з'ява. Так. Некоторые белорусские мигранты у США реально зомбированные Трампом. Отмовляють коронавирус, як і Лука. Рили. И больше того я вам скажу, амаль уся белорусская диаспора у США, все, кого я читаю в Фейсбуку, все як один топят супроть протестовцев, называют их мародерами и кричат, что так нельга, и ух, эти негры, и эти антифа, коммуняки. И это такой парадокс, что вы, чуваки, якія сами мигранты, якія сами пришлые, вы не становитесь на бок слабых, вы не становитесь на бок пригнеченных, вы солидаризуетесь с элитами ізноў жа. Это, ну, конечно, это тлумачится психологично, да, бо ты приезжаешь в Америку и хочешь быть большим американцем, чем самые консервативные американцы, да. И есть такие парадоксы, вядомы, что есть такая партия ультраправая в Германии, называется АФД, да, альтернатива для Германии. И цікаво, что за гэтую партию традыцыйна галасуе величезный адсотак турэцкай дыяспоры. Казалось б, яны супраць мігрантаў, супраць туркаў, а за іх туркі галасуюць. Ну, вось такі парадокс. І гэта паўсюль вось такая фішка есть, што мігранты, яны прям падтрымліваюць ультраправыя рухі і на такіх ахранительскіх пазіцыях стаят. Не вельмі добрая ідэя ў стріме абмяркоўваць две тэмы розныя. Да заўсёды так рабілі, ну. І ўсё было нормально. Егор Молчан, добрый вечер. Добрый вечер. Карабин. Никто никого не эксплуатует у капитализме. Далее я не буду этот комментар читать, выбачайте. Но это просто не отсутность базовых экономичных ведов. Карабин раю тебе просто почитать экономику, як яна працуе. Это можно сказать, что ну, никто никого не обмежовыває у державе. Ось прикладно такого ж узровню ствердження. Никто никого не примушає у армии. Не ведаю. Никто никого не изолює у турме. И вот фраза «никто никого не эксплуатує при капитализме» это вот с этого шерогу. Что мог сделать Тихановский или без вариантов? Я вам скажу, что он мог сделать. Он мог побудовать нормальную организацию и подрыхтоваться до того, что это отбудется. А он был до этого просто не готовый. И он думал, что кто него чапать не будет. Ну, это была головная его помылка. Дядуля живы? Да, гэтым дед 75-гадовы выжил, дякуй Богу. Владислав Пертань. Вам надо с пальчиком дебаты устраивать. Правда, не знаю, насколько это актуально в текущей политической ситуации в Беларуси. Насамрэч так, я ему прапановаў, и он, здаецца, нават пагадзіўся, калі я не памыляюся. И просто ніяк часу не найдем. Напишите, вось, калі хочаце ему таксама на стрим. Слепого, может, знаешь? Я не разумею, до кого это питание.
Да, Микола, аудитории нужен стрим про капитализм, открылся портал в мир необразованности. Ну, я думаю, что один только стрим про капитализм будет сумноваты, и до того ж зараз не вельмі это актуальна, а вось у працэсе іншых стрімаў ліквідаваць эканамічную безграмотнасць я буду абавязкова. Дарэчы, папрашу сваю асістэнтку, можаш, калі ласка, кінуць у чатик. Ладно, не можа. Ну ладно. Зараз я тады вам сам кіну сябры ў чатик мой падкаст, у якім я расказваю, чаму все размовы про то, что при капитализме нікога не эксплуатуюць. Слушайте, нават самі капіталісты, яны кажуць прямым тэкстам, да, мы эксплуатуем. Ну, гэта сутнасць капіталізму. А вы гэта адмаўляеце, гэта вельмі дзіўна. Зараз я кину Радио Рекс той подкаст, где я рассказываю разбиваю все эти мифы про то, что богатыми там робятся самые разумные, что быть бедным это только твой так само выбор. Зараз я скину. Опс. Вось, слухайте на здоровье. Так. Далее чатик читаем. Ух, вы понаписали. Читайте Дэвид Грейбер «Долг первые 5000 год». У кропку. Блин, Микола, давай по Беларуси. Константин Мельник мне уже в 5-й раз пишет. Вот дочитаю весь чат, и тогда буду по Беларуси. Ну реально, не подгоняйте. Слухайте, я с вами уживую стасуюся раз на 2 тыдні, да? И для меня это такая магчымасць так само проговорить все свои думки, якія я гоняю себе в голове усе гэтыя 2 тыдні. И мне не хотелось, каб мне нешта подгоняли и казали, ай, все, давай, гэта не цікава, давай уже наступное. Ну, кто не цікаво, ну окей, ну закройте стрим, ну отпишитесь, ну что я могу вам сказать? Ну, как бы моя мета казать в тым ліку про то, что цікаво мне. Я же никого не примушаю меня слушать. Ну, так что давайте реально уже, типу, так не писать. А что, калі я хочу купляць, а нехта хоча прадаваць? Забароніш мне? Сапраўды, добрае пытанне. Братишка, первый раз бачу, як у Миколы бомбанул пукан. Микола, тише, спокойно. Блогер Минский в Телеграме написал, что якобы северинец сегодня специально превратил пикет в митинг, чтобы дискредитировать Тихановскую. Типа он на стороне власти. Это бред или стоит задуматься? Это бред. Вам стоит задуматься, ці трэба вам пасля гэтага чытаць блогера Мінскі. Кун-кун, Микола, молодец, продолжай. Дякую. Так. Так, ідзе дискуссия про... Нехта похвалил, погляди на колькость лайков, дизлайков. Ну, я бачу 89 лайков, а дизлайков мне тут не показывает в YouTube студия. Если протест проходит мирно, Павел Любецкий, а полиция беспределит, это более возмутительно. Больше, чем при погромах. И это может дать больше резонанс в обществе, меньше дискредитировать протесты. Я еще раз повторюсь, ты, мабуть, только зараз пришел. Полиция у США спочатку почала забивать, а потом пачаўся гвалт з боку пратэстоўцаў. Я сказал, в 2019 годзе забіта было больш за 1000 чалавек паліцыяй. А тут яны скардзяцца, што ім пабілі вітрыны. Так. Блейз, бедный угнетенный класс. Ай-яй-яй. Кажется, нейкі правачок нам зацісаўся ідэйны на стрим. Свиздец, если человек умеет зарабатывать деньги и хочет их тратить, это его дело, куда тратить. Ну так, але гэта не яго справа, як зарабляць, потому что зарабляючы заробак, эксплуатуючы працу іншых людзей, гэта не ёсць справедлівы заробак. Гэта маё перакананне. Власть без границ. Почему люди не режут покрышки машинам, которые возят их лидеров? Пропоную тебе подать приклад, чему не почнешь сам. Куча случаев было, когда черный полицейский убивал белых, и протестов почему-то не было с погромами.
Ну, мажліва таму, што я ўжо прывёў статыстыку, што якраз такі чорных забіваюць, гэта сістэма, а белых забіваюць, гэта асобныя выпадкі. Ай, карабін, пачынаеш уже фігню нейкую пісаць. Левакі тебе во ўсім вінаваты. У меня таксама шмат прэтэнзій да амерыканскіх левакоў, і мне вельмі не падабаецца многае, што яны пішуць, што яны кажуць. У многіх пытаннях там таго ж фемінізму, ЛГБТ з імі не салідарны. Аднак трэба прызнаць, што ў дадзеным канкрэтным бунце амерыканскія левакі на баку прыгнечаных. Так. Ох, блин. Колькі яшчэ ўсяго. Знаком с книгой Григорий Воробьев. Знаком с книгой «Все лучшее, что не купишь за деньги» Жака Фриско. Нет, не знакомый. Микола, хіба тільки в США люди вышли против полицейского своевилия, у нас люди под Верховную Раду вышли за відставку министра внутренних справ Арсена Авакова, бо людей достало те, что сталися в какарлику. Ну вось, бачите. Дизлайков нет, значит пальчик не смотрит. Так. Микола, давай уже про Беларусь, а то комменты до вечера писать будут. Ну, я пакуль беруся отказывать на все комменты, тому вымушены отказать усім. Бляха, давай передачу клуб экстремистов. Братишка, а ты прийдешь? Так. Америка заможная дзякуючы капіталізму. Далей не читаю коментар. Патрэбна было тэмы месцамі змяніць, бо аўдыторыя тут аглядае і не анархічных поглядаў, і пытанні будуць бяскончацца ў чаце. Ну, нормально. Ничего страшного. Почему в РФ так много реакционеров? Всем привет, это Александр Матросов пишет. Мне 14, я православный фашист. Читал «Майн кампф». Казалось бы, парадоксно. Сболы, фашики и прочее из белой расы. Ну, тому что Россия гістарычная імперія, и там реакційныя правыя погляды гістарычна неяк были популярныя. Это долгое такое питание. Так. Микола, что скажешь про беларускамоўны канал «Слухай сюды»? Ну, вядуць яго, конечно, кансерватары, такія жорсткія, там гэтыя сплош пераклады з прайгер'ю, але, ну, ёсць годныя відэа. Микола, все цікава, дзякуй за працу. Дзякуй вам, што дзякуеце мне. Ты дарэмна наезжаеш на прадпрымальнікаў, не забывайся, яны фактычна фінансавалі Еўрамайдан і падтрымлівалі добраахвотнікаў на Дарбасе, піша Грыша Шарапов. Не ўсе далёка, а некаторыя прадпрымальнікі якраз такі спансавалі антымайдан, не будзем гэтым забывацца. І менавіта інтарэсы угальных алігархаў у вялікай ступені абумовілі донбаскі мяцеж. Яны давалі бабло гэтым всім ватнікам і каларадам, якія там пачалі бунтаваць. Гэта тоже не трэба забывацца. Так. А как можно зарабатывать деньги без наемного труда? Собирательством заниматься? Ну, вот это пытанне. Як можна зарабляць грошы? Па-перша, я думаю, пытанне не так трэба ставіць, а трэба не як зарабляць грошы, а як забяспечваць сябе і грамадства ўсім неабходным. Для этого трэба эканоміку аддаць пад кіраўніцтва дэмакратычных інстытутаў, а не пад кіраўніцтва асобных багатых людзей. Добрый микрофон, Михола, да. Так. Наемный труд есть и был, есть и будет. Ну, ты прям як марксист-ленинец. Партия там жива, жылая будешь. Вот як марксисты, там эти ленинисты верят у то, что Ленин жил, жив и будет жить, так и ты веришь у наемный труд и капитализм и молишься ему як идолу. Но это неправильно. Так, ладно, это все пошло автоп. Или ты предлагаешь, что быть натуральный обмен только. Свіздец, ну я не піша пытанне чалавек, якого я ведаю. Я зараз не хочу тлумачыць азы эканомікі і азы анархізма. Гэта ўсё растлумачана у вялікай колькасці на маім канале. А яшчэ лепей для пачатку загуглі, што такое анархізм і якую мадэль грамадства ён прапануе. Таму я не хочу тлумачыць вось гэтыя проста базавыя рэчы. Трэба адукоўвацца самому.
Рурагатис. Видел, как белые надевали на себя кандалы и целовали ботинки черным. Как относишься к таким акциям? Ну, это, конечно, бред. Это уже у особных там починает дах подрывать. Это я не подтримливаю. Фигня некая. Пал книга. Джоб. Так. Не совсем согласен, но слушайте. Все, сябры. Урешті, я прочитав все питання, розбіглося там сколько, 15 чоловік со стриму, но нічого страшного. Я ще раз скажу, я нікому не обіцяв, що буду казати тільки те, що всім подобається. Тому протягуємо. Але перед тим, як ми протягнемо, я пойду собі зроблю гарбатки, коли ви не супраць. Коротенькая заставочка, і ми починаємо обмірковувати здарення на Білорусі тут і зараз. Протягуємо відказувати на ваші питання. Тихановский и все остальное. И я вас прошу, всем, кому подобается моя праца, мой стрим, не забывайте донатить по ссылке в описании. 5 хвилинок.
працягваем. Наступнае, да, абмяркоўваем, што ўжо пішуць 5 минут прашло. Такія ўжо, блин, пунктуальныя. Ну ладно. Так. Першы адказваю на пытанне, да, якое абяцаў адказаць яшчэ на самым пачатку. Чаму Саннікаў і Някляў сышлі з палітыкі? Ну, разумееце, Беларусі, каб рабіць палітыку, трэба, каб быць палітычным лідарам, трэба быць чалавекам пэўнага складу характару. Трэба быць не той, каб змагаром, трэба быць рэвалюцыянерам. Трэба быць і вельмі цвердалобым і резістэнтным да пакутаў. Ну, відаць, Саннікаў і Някляў такімі не аказаліся. Някляеву дзякуй прынамсі за тое, што ён застаўся ў Беларусі, тут ён нават малайчына, і што недзе неяк яшчэ кудысьці хадзіў, выступаў, прамаўляў. Ну, то бок ён, можа, знік з палітыкі, але не знік з публічнай сферы. А вось Саннікаў, ну, да, не будзем як бы яго, ну, створана ўражанне, што чалавека зламалі. Не будем уже там лезть в подробязности, что як было, хотя я мог бы многое рассказать, но я не хочу як бы переминать ілонные костки, ну, сидите в миграции, окей, хай сидите, и дай Бог ему здоровья. Вот. И тому, ну, як я уже сказал, это люди не оказались от такого склада, не были революционерами, а в Беларуси, когда ты идешь, ну, политичное лидерство, ты мусишь быть готовы сидеть. Сидеть у турме. І не просто сядзець, але яшчэ кожны дзень не испытываць нейкія правакацыі, ціск з боку мусароў, нейкія там мусарныя злівы, ну і іншы фуфел. Вось. Яны, значыцца, былі не гатовыя. Мой прагноз. Зараз шмат размоваў пра Ціхановскага, што з ім будзе. Па-мойму, ці сёння, ці заўтра яму абавязаны прад'явіць абвінавачанне альбо выпусціць. Я амаль што ўпэўнены, што да выбараў ні яго, ні большую частку ягонай каманды не выпусцяць. Хіба толькі пад умову неадкладнага ад'езду, либо калі ён пачне супрацоўнічаць. Вось прям супрацоўнічаць з КДБшнікамі. Я вельмі спадзяюся, што ён гэтага не зробіць. Вельмі хочацца ў гэта верыць. Вось. Увогуле, па назіраннях за сённяшнім пратэстам і за тым, што адбываецца, і вельмі шчыльна сачыў за Камароўкай, за тым, што там было сёння. Нават былі думкі сёння схадзіць туды самому, аднак трэба было рыхтавацца да стрыму. Стрым у меня рэгулярны, я стараюся гэтай рэгулярнасці прытрымлівацца, а ну прынесці яшчэ там, прыйсці туды яшчэ адным чалавекам, да, ну сэнсу мала, ў прынцыпе, а паздымаць там і без мяне ёсць каму. Ну, ось. І падаецца ў цэлым, што людзей стала меней страху. То бок, калі раней, што людзей спрабуюць адбіваць затрымання, гэта было хутчэй выняткам, зараз гэта стала правілам. Паглядзіце, як северынцы адбівалі. Паглядзіце, як адбівалі ў гародні Ціхановскага і іншых. Аднак, канешне, яшчэ ёсць шмат чаму вучыцца. Дагэтуль у нас 50% людзей адбівае, 50% у лепшым выпадку здымае на тэлефон. Но дастаткова, блин, аднаго, які будзе здымаць на тэлефон, разумееце, астальныя мусяць адбіваць. То бок яшчэ не хапае гэтай сплачонасці, але я вельмі згуртаванасці, вельмі спадзяюся, што людзі гэтаму навучацца. Вось, яшчэ такое, чаму, да, яшчэ прычына, чаму у людзей знікае страх, ведаеце, мне падаецца таму, што Лукашенко падчас гэтага коронакрызісу ён паказаў сябе слабым. Ён паказаў сябе вось прям слабаком, які не здолеў даць рады праблеме, а схаваў галаву ў пясок. Я думаю, гэта вельмі паспрыяла разуменню таго, як людзі ўспрымаюць Лукашенко. І хаця сілавікі, заўважце, працуюць як раней, все, там, вылез хапун, все, там тебя адразу хапаюць. Нічога не змянілася, да, ў рэпрэсіўнай. То бок дзяржава больш лагоднай не стала да пратэстоўцаў. Аднак жа, тая ж самая тактыка, што ў 17 годзе. Звычайны народ окей, а простых людзей, арганізатараў выдергивают и саджают, да, только сегодня там приняли Николайчик, Северынца, Статкевич уже до гэтых сидит, ну, сидят-то сидят, а их же придется выпускать, разумеете, а до выборов-то еще 2 месяца. Короче, да, вельмі выбуховая ситуация складывается. И у меня такое ўражанне, что махавік рэпрэсій, ён яшчэ не быў раскручаны до конца. То бок, конечно, яшчэ дзяржава не на поніцу запустила ўсе свае рэпрэсіўныя магутнасці. І я чакаю, што гэта хутчэй за ўсё гэта адбудзецца, я не ведаю калі. Я думаю, сам Лука не ведае, гэта будзе залежыць ад абстаноўкі, ад таго, як яна будзе складацца. Гук.
поддал гуку, як вы просили. Да. Гэта будзе залежаць ад абстаноўкі, ад таго, як яна будзе складацца, але пакуль што трэба разумець, што рэпрэсіі працягнуцца, аднак не заўжды дзяржава можа падтрымліваць вялікі градус рэпрэсій на працягу доўгага часу. Таму рыхтуйцеся, як я ўжо казаў у ўсіх сваіх папярэдніх стрымах, змагацца ў доўгу. Не тое, што мы на гэтыя выбары падняліся, і ўсё. Не, мы працуем, мы ваюем з дзяржавай няспынна. Хто можа, кожны дзень. Хто не можа, раз на тыдзень. Хто можа хаця б вось такую дробязь зрабіце, там, заданайце блогеру, прыйдзіце там на нейкі сход, зрабіце ўсе дома сходку сяброў, нешта абмяркоўваеце, это я ўжо ўсё казаў. Рабіце структуры ўзаемадапамогі, рабіце рэпосты палітычных відэа і гэтак далей. Можаце арганізоўваць самі акцыі пратэста. Дакупіце сябе мегафон. Просто купіце сябе домой мегафон, і калі здарыцца такое, што ўсіх лідараў затрымаецца, вы прыйдзеце з гэтым мегафонам на плошчу, і калі не вы сможаце там прамаўляць, там выступаць нейкім завадатарам, вы дадзіце яго таму, хто гатовы гэта рабіць. Вось. Зараз прачытаю чацік і буду ўжо яшчэ некалькі пунктаў, якія я намысліў за гэты час. У нас просто, так, Ирина Юрканис, у нас просто в чистом капитализме никто особо и не жил, в основном госзаводы. Ну так, я ж казал, что белорусам трэба год 30 жесткого, дикого капитализма, как просто улетучились все гэтые мары, все гэтые иллюзии про то, что рыночек придет и мы будем классно жить. Не, мы не будем классно жить. Сацик, с польской карты не атрымоўваецца донатить праз посылку. С польской карты ты можешь кинуть мне на польскую карту, якая ёсць зноў жа у апісанні відэа. Там розныя рэквізіты. Так. Никто не узнает. Микола, почему Лука боится приватизации? Может, потому что тогда в Беларуси сформируется свой олигархат, который скинет Луку? Вельмі просто. Ну, ты амаль сам адказаў на гэта пытанне, потому что гэта стварэнне альтэрнатыўных цэнтраў улады. Я заўсёды казаў у сваім аналізе і паўтаруся яшчэ раз, што уласнасць гэта улада. У каго есть капітал, у каго есть прыватная уласнасць, той мае улады. Таму мы з вами пралетарыі, працоўныя, беспрацоўныя, мы не маем улады ні палітычнай, ні эканамічнай, таму што ў нас няма, не стаіць дома станкоў, у нас няма новых тэхналогій з вами, якія маглі б прыносіць прыбытак, у нас няма сервероў, дата-цэнтраў не стаіць, у нас няма транспарту, які мог бы прыносіць нам грошы і гэтак далей. Карацей, мы з вами не валодаем прыватнай уласнасцю. Это значыць, што і улады у нас таксама няма. І Лукашенко, ён разумее, што чаму ён не ідзе на прыватызацыю, то што ён разумее, што раздай гэту зараз уласнасць і праз 2 гады ты згубіш уладу. Таму што гэтыя людзі, якія будуць валодаць заводамі, інфраструктурай, яны вельмі хутка захочуць адстаивать свои интересы на палітычным, на дзяржаўным узроўні. Канешне, навошта яму гэта? І ён гэтага і не хоча дапускаць. Томас Батура, я задонатил, але мой донат не высветліўся. Такое часам бывае, выбачайце. Увогуле, я праставіў notifications на донаты, каб бежаў такі котик у верхнім левым куце, і музыка яшчэ грала, але яна чамусь не грае, я не ведаю чаму, а коцік бяжыць. Гэта глюкі, сарямба, ну тут я нічога не магу зрабіць, але за донат агромны дзякуй. Александр Матросов, дзякуй, што тлумачыш у чаціку базісы анархізма, таму што я, на жаль, не магу гэта рабіць. Музыку потише сделай в следующий раз, пожалуйста, я аж подскочил от неожиданности. Принято. Блин, как бы не забыться. Ладно, блин, зроблю наступным разом. Сорямба. Так.
Григорий Антонов, что-то люди разбегаются. Но я же сказал, разбегаются от того, что починаешь казать то, что им не подобається. Як кажеш то, що люди хочуть чуть, вони приходять на стрим. А як кажеш непопулярні думки, люди розходяться. Ну, це нормально. І ми гэтага не боїмося. Да, може просто розбіглися капіталісти. Все ось, які були у мене тут уласники банка, банкіри, коротей, ці, хто там ЄПАМа, генеральний директор, Мінськводоканала, генеральний директор. Ну, коротей, вони всі посиходили з стріма. З ІНГ так само не проходить донат. І з гуком на перепинку підтримую. Так, це зрозуміло. З ІНГ. Що таке ІНГ? Це картка? Ну, фиг ведаю, на Donation... Попробуйте, тогда я там выкинул несколько вариантов. Это и катка, и Яндекс.Гроши, и все на свете. Свиздец. Чтобы сделать анархическое любое другое движение, нужно это делать подпольно, а не на ютубе. Анархистский рух подпольно робили 20 годов. 24 годы, 20-24 годы у Беларуси. Ну и что? И что наробили? І його нема. У інформаційний час робити нечто подпольно, так треба, каб до подпольного прослойки була надпольная у 5 разів більше. Це як айсберг, розумієш? Тому ні, тут неправо. І нужно бути одиноким, щоб бути політиком РБ. Тут я згоден. Так. Александр Байдак, чому улада так глупо выглядит и что робить, як отказ на дзеянне і все, що робить на отказ на дзеянне опозиції? Сам нічого толком не предприймають. Якась нелепо атрымліваецца. Што гэта? Ну, яны робяць тое, што могуць. Ты ж пойми, як Александр Байдак. Александр, пойми, што яны робяць адпаведна свайму разуменню і адпаведна сваім магчымасцям. А задай сабе пытанне, а што яшчэ яны могуць зрабіць? Я думаю, што нічога, відавочна. Кун-кун, Микола молодец, продолжай, когда прокрытую. Блин, не хутка. Зараз просто ты бачиш, что відбувається у Беларусі, пробачте. Бачиш, що відбувається у Беларусі, зараз рил не докрытый, на жаль. По твоему мнению, сегодня на пикетах было больше людей, чем в прошлый раз, или меньше? Но мне складно судить, треба глядеть, сколько подписов собрали. Весна налічила на пике 1350 человек. Это прикладно, по-моему, столько, сколько было ранее. Прокрытую так уже было питание. Да, я отказал. Ну и вот что хотел сказать. Я ж не дарма зрабіў першым кавалкам адрезак пра ЗША. Бок мы бачым там тактыку гвалтоўнага пратэсту у вялікай ступені, да, хаця большасць пратэстаў там не гвалтоўны, усё ж такі месцамі ёсць гвалт. І зараз вялікія дыскусіі ідуць аб тым, якім нам патрэбны пратэст, гвалтоўны, не гвалтоўны, як што там трэба рабіць з ментамі. Канешне, вы тут не пачуеце ад мяне заклікаў там біць там ментоў, да, таму што я гэтага ніколі не рабіў, па шчырасці, да, вось я ніколі не ўдзельнічаў такіх прям сутыкненнях, да, там прям в жорсткіх такіх сутычках з мусарамі, да, там адзін раз штурхаўся з імі на дэманстрацыі. Гэта было вельмі даўно. Ну ось. Аднак агулам я магу сказаць, што я генеральна выступаю за негвалтоўны пратэст. По двух причинах. По-перше, тому что, у принципе, нам треба заховать жыццё людей. Потому что жыццё человека – это каштоўнасць. Это не значит, что ніколі нельга ахвяраваць. І ў пэўныя гістарычныя моманты яно так здараецца, што табе прыходзіцца гэта рабіць. Ахвяраваць жыццём сваіх сябе самога, іншых людзей. Вось, для того, каб абараніць сябе, сваіх блізкіх і сваіх сукрамадзян. Аднак жа, у прынцыпе, трэба імкнуцца нам захаваць да апошняга, наколькі гэта мэтазгодна і этычна захоўваць пратэст у негвалтоўных рамках. Таму што ёсць вельмі вялікі, прынамсі на сённяшняй Беларусі, ёсць вялікі арсенал пратэстаў негвалтоўных, якія можна ўжываць. Гэта і захоп будынкаў, гэта і перакрыццё трас, гэта і страйкі. Я лічу, страйк это увогуле суперважна. Пакуль не пачнуцца у нас маламальскі частыя страйкі, наўрад ці нешта будзе. Гэта грамадскае непадпарадкаванне. Я ўжо маўчу пра ігнор усіх дзяржаўных мерапрыемстваў. Да? Гэта байкот. Напрыклад, байкот табакерак, байкот кароны.
бойкот да чаго заўгодна, ну вось сяго, што прыносіць прыбытак Лукашэнке і ягоным сябрам. Вось гэта перакрыццё дарог, я не памятаю, казаў ці не ўжо. Вось, і іх трэба выкарыстоўваць да апошняга. Аднак праблема ў тым, што мы, як пратэстоўцы, да, мы не можам вырашыць усё. І здараецца такое, што ўлада сама нам навязвае гвалтоўную мадэль пратэсту. І забыўся яшчэ сказаць адзін момант. Яшчэ чаму важны не гвалтоўны пратэст, таму што ён у прынцыпу па статыстыцы не гвалтоўны пратэст, ён больш паспяховы. Ён часцей прыводзіць да перамогі грамадзян. Вось. І як я ўжо сказаў, вельмі часта дзяржава навязвае нам іншую форму пратэста, бо калі твайго сябра збіваюць, забіваюць, крый Божа, да, там чалавека, які стаў побач з табой, калі ў цябе родны умер ад каранавіруса, да, якога няма, ці яшчэ нешта, то калі кагосьці ў турме пачынаюць катаваць ці гвалціць, ты ўжо не будзеш глядзець на метадычкі і на статыстыку, які там пратэст больш паспяховы, які менш паспяховы, ты проста пачнеш рабіць тое, што патрабуе твоё сэрца, то бок гэта бараніць жыццё і здароўе сваіх бліжніх. Вось. І калі дзяржава перакрочыць гэты рубікон, гэтую мяжу, да, пачне забіваць людзей, то тут уже гарантыі не можа быць ніякай, што пратэст застанецца ў мірных рамках. І мы мусім таксама пераглядзець сваю апантанасць гэтым мірным пратэстам. Разумееце? Гэта я ўсё да чаго кажу. І генеральна мы стараемся заставацца ў межах мірнага пратэсту, таму што мы цэнім жыццё і таму што ён больш эфектыўны. Але мы ў той жа час не дазволім забіваць ці гвалціць сябе і сваіх суграмадзян. І мы будзем дзейнічаць па абстаноўцы і прымяняць усе неабходныя меры для таго, каб абараніць сябе і сваіх бліжніх. Вось такім чынам я бачу пратэст і гэтую вось дыхатамію гвалтоўнага і негвалтоўнага дзеяння. Привет, когда сделаем анархию, куда денем 40 генералов? Перавучым працаваць на цывільных працах. Паглядзім, што яны ўмеюць, і калі яны ўмеюць нешта неабходнае для грамадства, то яны пайдуць працаваць, як і ўсе, на нармальных працах, не паразітычных. А калі не ўмеюць, ну, за грамадскі кошт, значыцца, будуць навучацца. Сидец, предлагаю тебе дебаты, чтобы это было интересно смотреть. Как ты на это смотришь? Дерево свободы нужно поливать время от времени кровью патриотов и тиранов. Это для него естественное удобрение. Ну да, есть такой выраз. В принципе, я с ним сгоден, але, конечно, ни одному человеку не хочется, как бы это была ягоная кровь. Это у эсеров, у Российской империи была такая газета, я не помню уже, как называлась. Однако гэтай газеты, карацей, эпіграфам было такое выказывание: дело свободы прочно, когда под ним струится кровь. Ну, гэта так, на жаль. Аднак эскалировать ситуацию таксама не трэба, хотя по той простой причине, что расклад силаў у плане гвалта, у плане зброі, у плане ресурсаў, здольных на гвалтоўнае дзеянне, не ў нашу карысць. І трэба біць ворага туды, дзе ён найменш абаронены, а не найбольш абаронены. Трэба прызнаць, што наша паліцэйская дзяржава па частцы абароны сябе ад гвалту сваіх прадмых прадстаўнікоў, яна вельмі добра падрыхтаваная. Яны прям умацаваныя, у них есть зброя і все астатняе. І поэтому перець на них у лоб гвалтам гэта самае тупое, што толькі можна прыдумаць. Таму я і кажу, што да апошняга трэба старацца не эскалировать ситуацию, потому что калі мы эскалируем ситуацию без належной правоты на нашем боку, мы просто проиграем. Я не хочу, каб гэты пратэст был гвалтоўна задавлены. Таму это яшчэ одна причина, чаму я за перавагу не гвалтоўных тактык. Сиздец, ну напиши мне приватно, кон дебатов вырушим. Как тебе вариант протестов, Yellowman, как в Армении, децентрализованный с отступлениями? Блин, да у нас же карный аппарат не такі, як у Армении, абсолютно. І колькасць мусоров, і іх узбраенне, і іх трэніроўка, іх матывацыя нельга параўноўваць з армянскім, зусім іншы калінкор.
Можа там тактыкі нейкія можна пазаемстваваць сабе, да, яны і карысныя для нас, аднак полностью капіраваць не варта, я думаю. Не варта думаць, што у нас будзе як у Арменіі. У нас не будзе як у Арменіі, у нас будзе як у Беларусі. Микола, как ты думаешь, на 3 июля люди пробойкотируют праздник и не пойдут как на 9 мая? Я просто не ведаю нават, якое свята плануецца, якое там святкаванне будет на 3 ліпеня. Таму мне цяжка судзіць. Ну, я спадзяюся, што гэта будзе так, і я, канешне, далучуся да гэтага байкота і буду людзей заклікаць, калі будзе там нейкае ўвогуле святкаванне. Так, ну, у прынцыпе, ўсё падаецца. Калі ёсць яшчэ нейкія пытанні, пішыце ў чацік прямо зараз, бо я ўжо буду закругляцца. Хто не напісаў, ставце лайк. Хто яшчэ не паставіў дагэтуль гэта відоса, каб яго пабачылі як болей народу. Дзякуй вам вялікі ўсім, хто прыйшоў. Мне гэта вельмі прыемна, вельмі радасна. Наступны стрым, як звычайна, праз 2 тыдні, калі я буду на свабодзе. Вельмі важная заўвага. Вось. І дзякуй вялікі ўсім, хто данаціў. Нагадую, што у меня есть Patreon, паглядзіце ў версіі. Нічога складанага, там 10 хвілін у вас зойме на мяне падпісацца, падключыць сваю картку. Калі нешта не разумееце, як гэта рабіць, пішыце мне, я вам дапамагу, растлумачу. Вось, як што рабіць. І да, дзякуючы вам, маім патронам, у мяне, бачыце, палепшылася якасць карцінкі. Хутка будзе яшчэ асвятленне. Дзякуючы вам, у тым ліку, у мяне ўжо амаль 2500 падписчикаў у Тэлеграме. Хто сочыць за мной давно, памятае, як мала было яшчэ нядаўна. Вось, это ўсё тоже не просто так, не здарма. Всё дзякуючы вашай дапамозе. Так. Константин Мельник. Микола, якая твоя думка як на конт сквотаў, як у Еўропе? Ну, думка тут толькі адна можа быць. У Беларусі гэта нерэальна. Гэта для нас гэта утопічная схема. Вось. Ну што, здаецца, ўсё. Здаецца, пытанняў больш няма. Спадзяюся, вам было цікава. Народу не так много, як звычайна, але гэта нармальна. Вось. І тады будзем сканчаць. Дзякуй вам вялікі яшчэ раз. Нагадаю, я думаю, у нас настаюць даволі цяжкія часы. Всім трэба рыхтавацца да змагання. Рыхтаваць сябе, адукоўвацца, чытаць больш пра бяспеку, пра супрацьстаянне сістэмы. Гэтай ўсёй інфармацыі у вялікай колькасці ёсць у мяне на канале, у Тэлеграме і тут. Гуртавацца, шукаць сяброў, паплечнікаў, аб'ядноўвацца, верыць у перамогу. Так, пробачьте. АВГ час. Выпустить ли Тихановская? Я уже казал об этом на початку стрима. Верить у перемогу, верить у досягнення наше і за то, що все буде добре. Бо ми прикладаємо до гэтага наші свідомі висілки. Нічого не бойтеся, змагайтеся, гуртуйтеся і несіть правду. Анархія переможе.